Это вышло прям супер круто. Ну, похвали себе. Нет, страшно не люблю не хвалить себе, не выигрывать, на самом деле. За все проекты страшно браться, за все проекты просто страшно браться. Самый великий проект, який нам каштаваў неимоверную колькасць высілкаў, грошай, ресурсаў, які цягнуўся 3 гады, гэта, канешне, дом, у якім Маріам Петросян, выдатна перакладзены, выдатна праілюстраваны, хаця зноўку ж было жаданне гэтай ілюстрацыі зрабіць каляровымі, зрабіць каляровы абрез. На все гэта трэба было яшчэ больш грошай, і ў выніку мы спыніліся, выдалі. І я не магу яшчэ сказаць, што яна дастаткова добра прадаецца, гэтая кніга, але яна адносна яшчэ недаўна выйшла. Але важна, што кожны раз, калі я бачу, як гэтая кніга трапляе ў рукі, я кожны раз бачу, што чалавек, які бярэ гэтую кнігу, ён вельмі рады, ён сапраўды хацеў гэтую кнігу. То бок гэта не рашэнне, што ну няхай будзе, паспрабую, ну штосьці ж трэба чытаць і нешта такое. Я ведаю, што кожны чалавек, які набывае дом, якім ведае, за што ён плаціць грошы, разумее, для чаго ён гэтую кнігу набывае, і сыходзіць задаволены, нягледзячы на тое, што і кніга дарагая, і цяжкая, і переязджаць і перевазіць, і все гэта незалежна ад усяго гэтага. Вось гэта, напэўна, можа больш-менш падысці пад адказ. Ліля, а можна я задам пытанне? Просто мне вельмі цікава, насамрэч. Вось наконт перакладаў нейкіх вядомых папулярных кніжак, мне вельмі цікава пачуць, навошта гэта робіцца. Ну, не ў сэнсе нейкая прэтэнзія, мне цікава пачуць гэта нейкае адчуванне місіі, так, што трэба, каб гэта загучала па-беларуску, ці сапраўды ёсць попыт ад чытача. Патлумачу таксама у пляне, што вось калі казаць пра ваш выдавецкі партфель, то бок ёсць «Марсіянін», ёсць «Дом, у якім», там выдавецтва Янушкевіч выдавала там Стывена Кінга, выдавала Айн Рэнд, штосьці яшчэ было. Не буду гаварыць пра Толкіна і Гаррі Поттера, таму што это зусім іншая катэгорыя. То бок відавочна, што вось кнігі, якія я абазначыў вышэй, яны ж не цэняцца менавіта за мову, хутчэй за гісторыю, за нейкую нарацыю. І ну, мы можам все ж таки пагадзіцца, што большасць чытачоў, нейкая мэтавая аўдыторыя, яны ўжо прачыталі гэтую кнігу там па-ангельску ці па-расейску, і наўрад яны хочуць яе перачытаць менавіта па-беларуску. Гэта все ж таки высілкі большы, чым вынікі. Вось. Дык навошта тады гэта? Проста каб гэта было па-беларуску, ці сапраўды яшчэ хтось не чытаў? Трэба, каб прачытаў. Ну, тут шэраг прычын. І так, это павінна быць па-беларуску, і ёсць людзі, которым просто прыемней чытаць гэта па-беларуску. Кніга гэта што? Гэта не толькі важныя думкі, як вось у тваёй кнізе, і разважанні, і рост над сабой. Часам кніга гэта эскапізм. Гэта тое месца, куды ты хочаш уцячы ад вось гэтай рэчаіснасці і забыцца, і пагрузіцца в нейкую гісторыю і выйсці з яе з прыемным паслясмакам. І ў гэтым сэнсе можна, канешне, гэтую кнігу чытаць па-расійску, але не ўсім расійская мова дазваляе скапіраваць дастаткова эфектыўна. Можна чытаць па-польску, па-ангельску, і тое ж самае не ва ўсіх такое добрае валоданне гэтай мовай, каб скапіраваць, каб пагрузіцца насамрэч. Я тут, просто хусенька удакладню. Я не ў тым, што як бы зараз у кнігарні гэтай кнігі умоўна побач стаяць. Я пра тое, што возьмем там Стывена Кінга. Не ведаю, калі дакладна пераклад «Зяння» з'явіўся на расійскую мову, але ну там гадоў 30 таму. За гэтыя 30 гадоў нібыта мэтавая аўдыторыя збольшага ўжо прачытала там, і на крайняк ужо паглядзелі фільм Кубрыка. Вось, ну, яны ж, напэўна, не вернуцца зноў туды уцякаць. Яны ж ужо гэта ведаюць, пра што кніга. Ці пойдуць яны паўторна знаёміцца з гэтым светам. Я пра гэта. Не ў сэнсе, што у нас вось зараз, у моманце. Я разумею, чаму Салі Руні перакладаюць на беларускую.
Андрей Янушкевич класную зрабіў рэч, паспелі ўрваць гэтыя правы, і кніга мусіла з'явіцца раней, чым па-расейску, і тады гэта актуальна, сапраўды. У меня не ўзнікае пытанняў, гэта супер, выдатная праца. Але калі гэты пераклад ужо ёсць, ну нібыта гэта ж не галоўная рэч, якой варта займацца. Ну, гэта мне так здаецца. Я буду рады пачуць, што гэта не так. Ну, новыя чытачы дарастаюць. Я читала «Зянне», голос яшчэ і сваёй дачцэ, вось акурат калі яно недавно выйшло, то бок я не читала яго па-расійску. Моя дачка толькі цяпер дарасла, каб чытаць «Зянне». У нас мова камунікацыі беларуская, адпаведна, цалкам нармальная ситуация, что мы читаем «Зянне», абмяркоўваем по-беларуску, і наадварот ненармальная ситуация, калі яна прыходзіць і кажа: ой, а я хочу почитать вось гэтую кнігу Маркеса «Генерал в лабірынце», про якую там Аляска, галоўная гераіня, пошуках Аляски читае. Ну, і у мяне не маю што сказаць по-беларуску. Мне трэба ісці шукаць нейкую расійскую кнігарню, расійскую, типа польскую, і приносіць. Ну, гэта такая неправильная ситуация, ненармальная. І я бы наконт гонкі, я тут сама хутка скарыстаюся гэтым аргументам, што мы выйдзем раней, чым расійскае выданне. Але насамрэч гэта, ну, гэта ілюзія, гэта пытанне тыдня, 2 месяца, паўгода, а кніга жыве зусім не месяц і не паўгода. Пераклад будзе жыць вельмі доўга. І немагчыма рабіць стаўку на тое, што ты там кагосьці абагнаў на месяц. Ну, чытачы новыя дойдуць, дарастуць. Я бачу вялікі сэнс у перакладах. А другое, што не толькі гісторыі, нягледзячы на тое, што ёсць сама гісторыя, і яна можа быць напісаная досыць простай мовай, але кожная гісторыя дае нейкія моўныя формулы, фразы, якія запамінаюцца. Пасля на гэтых фразах будуюцца мемы, будуюцца фанацкія супольнасці, будуюцца ўсё. І такіх фраз мала проста в нашай супольнасці беларускай. Мы проста мала всяго чытаем по-беларуску в розных сферах жыцця. Нам трэба і грубыя фразы, нам трэба і ласкавыя фразы, і філасофскія фразы, і всякія. І яны проста павінны быць формуламі. І толькі спосабам перакладу вялікай масы, не толькі пісання, але і перакладу мы можам назапасіць гэты вось моўны тлушч, нейкі запас моўных формул, якія нас будуць падтрымліваць. Клас, дзякуй. Дзякуй, а я ўжо прапаную звярнуцца да масаў, да нашых слухачоў, гледачоў. Сябры, калі у вас з'явіліся пытанні, калі ласка, не саромецеся. Даша, можаш мікрафончик? У меня насамрэч 2 пытанні. Першае з іх, напэўна, больш да Валентины. Вось вы абмяркоўвалі Мас-Лід і Сашу Філіпенка ў ім. Вот мне цікава, як вы чалавек ведаеце Сашу Філіпенка, ці лічыць ён сам сваю літаратуру масавай літаратурай? Вось такое ў меня пытанне. Трэба будзе яго запытацца. Не ведаю. Ну, я шчыра не ведаю, ці лічыць ён свае кнігі масавымі. Адназначна ён лічыць, і в прынцыпе я з ім згодная, што ён паднімае. Это пытанне да значення масавай літаратуры, да якога мы можам вярнуцца. То бок, ці ёсць адысея масавай літаратуры. Ну вот так сталася в гэтым канкрэтным моманце часу, што яна раптам стала, раптам пераклад Эмілі Вілсон прадаўся 1,5 мільёна паасобнікаў, раптам ён стаў масавым. Ну, пытанне абставінаў, напэўна. Калі абазначыць масавую літаратуру як літаратура для людзей, якія прачыталі і выкінулі кніжку, або там не задумаліся, ці то, напэўна, нет, не лічыць, але мне не хацелось бы так абазначаць гэты тэрмін. Дзякуй за адказ. У меня ёсць яшчэ одно пытанне. У кантэксце масавай літаратуры я б хацела закрануць кейс трохі такі скандальны. Вось не так даўно выйшла кніга Насты Рагатка па-руску. Кніга «Насі з сабой» з вокладкай фото яе грудзей. Ну, і, в прынцыпе, такі быў шлейф даволі скандальнага зместца, як яна працавала у офісе Святланы Ціханаўскай. І па сутнасці яна сама, мінуючы этап выдавецтва, выдала кнігу, как бы
сама там з нейкай сваёй камандай і сябрамі, якая разышлася. Першы тыраж быў 1000 экземпляраў, і зараз другі тыраж таксама надрукавалі 1000, і дзесьці там 300-400 ўжо прадаліся. І у мяне да вас пытанне, як вы лічыце, ці можа быць гэта такой вот новай формай масавай літаратуры, калі аўтары ідуць як бы напрост да сваёй аўдыторыі, мінуючы выдавецтва? І, ну, увогуле, ці чыталі вы кнігу, і якія у вас ўражанні, можа быць, чыталі? Так, я могу пачаць. Ну, мяне, напрыклад, цешыць, што аўтафікшн нарэшце становіцца часткай масавай літаратуры, у прыватнасці ў беларускай літаратуры, таму што, ну, на умоўным захадзе нібыта аўтафікшн ужо нават здаў свае пазіцыі, нават Карл Увік Наусгар стаў пісаць як бы фікшн самы чысты, з ім ужо стаў зноў папулярным у Еўропе, пра ягоную маю барацьбу ўжо і сталі забываць еўрапейцы. Так, ну і вось мы падышлі, гэта абсалютна натуральна, аўтафікшн, гэта шчырая гісторыя, мне здаецца, што яна можа быць досыць тонкай нават пры сваёй масавасці. Я просто не чытаў кнігу спадарыні Настасі, каб дакладна яе ацаніць. Што тычыцца метадаў прасоўвання, мне здаецца, што ў нашы як бы пакручастай так беларускай літаратуры гэта цалкам нармальна. Я ўвогуле сутыкаюся з тым, што ну, не ўсе выдавецтвы здольныя прасунуць кнігу са свайго выдавецкага партфелю як след. І часцяком, мне здаецца, што гэта вельмі распаўсюджаная практыка. Менавіта аўтары вывозяць як бы распаўсюд кніг, гэта нават унутры выдавецтва адбываецца. Просто Настасья паглядзела, як гэта можна зрабіць цалкам самастойна. Наконт метадаў прасоўвання, я думаю, што я бы з большай ахвотай прачытаў гэтую кнігу. Мне было больш цікава, калі б не было настолькі нейкага навідочна скандальнага прасоўвання. Мне не вельмі, напрыклад, цікава глядзець. Бачу некаторыя рылсы мне трапляліся ў стужцы Інстаграма, і ну мне просто я не бачу там заўсёды нейкія канфлікты, нейкія інтрыгі. Так, окей, гэта вось сродак прасоўвання, но я не думаю, што вельмі актуальны. Вось менавіта гэта. Хаця, ну вось людзям зайшло, можа я і памыляюсь. Скажу вельмі сцісла. Па-першае, ёсць кнігі, і асобна, абсалютна не в той плоскасці трэба сказаць, што ёсць творчасць інфлюэнсераў. І гэта можа быць добрая кніга, гэта можа быць зусім не кніга, а нешта кустарнае. Але вось гэтая папулярнасць, яна не вызначаецца тым, якая кніга, а вызначаецца тым, як яе прасоўваюць. І другі момант, я думаю, што все разумныя людзі бачаць, калі Настася маніпулюе публікай, калі яна кажа: мне казалі, нельга выдаць кнігу без выдавецтва, это булшит. Справа ў том, што ніхто гэтага не казаў, і ніхто тут не ходзіць са сцягам: вы без нас нічого не можете дараць. Калі ласка, вы давайте, мы толькі прыходзьце, раскажам як, пакажам і навучым, і дзеля ўсяго святога. Вось, няма праблемы. Гэта крышачку, не крышачку, а нармальная такая маніпуляцыя публікай. Все разумныя людзі гэта бачаць, камусьці цікава гуляць гэтую гульню, камусьці не цікава. Дзякуй Богу, свабодны рынок, куча магчымасцяў. Толькі добра, што ёсць розныя спосабы. Дзякуй, сябры. Можа, ёсць яшчэ адно пытанне. У мяне пытанне пра нейрасеткі. Што думаюць вы з пункту гледжання аўтара, з пункту гледжання выдаўца? Увогуле, як вы да іх ставіцеся зараз? І ці вы лічыце, што там, напрыклад, праз 10 чи праз 15 гадоў, ці яны, ну, могуць канкураваць з рэальнымі людзьмі? Ці гэта ўвогуле дапамога для аўтараў, ці гэта канкурэнт? Ну, я могу так пачаць. Ну, будзе гучаць так трошки патасна. Я, конечно, тут іранізую, дам такую ремарку, але, ну, кніга, яна мусіць пакідаць
змены унутры чалавека, унутры чытача, і заўсёды гэтыя змены яны нараджаюцца праз некаторую ірацыянальную працу, праз, ну, гэта можна там сувязь з Богом нейкую называць, да, умоўна нейкае азарэнне, якое ёсць, і яно не заўсёды правільнае, так, гэта можа быць памылка, гэта будзе неправільная нейкая логіка, але гэта будзе спроба намацаць штосьці новае, чаго раней не было, а вось гэты так штучны інтэлект, вось гэтыя лінгвістычныя мадэлі, яны ж працуюць проста па базе таго, што ўжо раней і так было, і яны просто праз гэта не могуць сягаць кудысьці далей, кудысьці ў будучыню, яны будуць заўсёды таптацца і глядзець назад, гэта ўнутры іхнай як бы сутнасці. Это не тое, што зменіцца, калі лінгвістычная мадэль стане больш прасунутай. Яна будзе проста лепей імітаваць пошукі нейкай новай думкі. Вось, але калі казаць пра жанравую літаратуру, наколькі я разумею, мы ўжо ў той сітуацыі, дзе некаторыя жанры часцяком пішуцца пры дапамозе штучнага інтэлекту. Але гэта асаблівасць жанравай літаратуры. Яна часцяком глядзіць назад. Яна часцяком, то бок, не прапануе штосьці новае, яна прапануе тое, што інтуітыўна чалавек ужо і так ведае. Гэта можа быць нейкі гэх, так, ну, то бок, клёк штучны, тут аўтар досыць добра імітуе працу штучнага інтэлекту, тому што гэта ўжо акурат не актуальныя нейкія жарты 4-гадовай даўніны на момант выхаду кнігі, так, набор мемаў, набор гэхаў, сюжэт як бы трошки узарваны, але па факсе таксама досыць класычны. Вось, ну і ўсё як бы так. Вось у жанравай літаратуры, магчыма, дапаможа, як і з напісаннем іншых фарматных тэкстаў. Вось. Я сцісла, бо я шмат пра гэта думаю, але буду казаць сцісла. Я думаю, што аўтарам трэба дазволіць сабе пакінуць прастору для творчасці без штучнага інтэлекту. Просто даць сабе гэтае права. І менавіта, ну, гэта мне, напрыклад, дазваляе прапаноўваць карыстацца знакам No Content Insight, менавіта для таго, каб аўтар сам сабе дазволіў, не ставіў гэта, а можа, калі б я там скарыстаўся, мой раман быў бы там геніальны, ці там штосьці. Гэта адзін бок, а другі бок, што пакуль што чалавецтва інтэлектуальна пасуе перад прапановамі лінгвістычных мадэляў. Гэта бачна скрозь і побач. Загружаецца туды тэкст, кажа, перепішы мне, каб гэта было там лепш, чытэльна, больш. Мадэль прапановвае, і чалавек вельмі з вялікай цяжкасцю, а часцей за ўсё проста не можа адмовіцца ад таго, што яму прапанавана. Не можа ўспрыняць гэта дастаткова крытычна. І гэта тупік. Я не ведаю, як творчыя людзі з гэтым дадуць рады. Калі хтосьці ўжо навучыцца дастаткова крытычна з гэтым працаваць, ну, тады будзем ставіцца да гэтага як да інструменту. Але пакуль што я бачу інтэлектуальную капітуляцыю, якая кепска адлюстроўваецца на выніку. Ты чытаеш тэкст, ты бачыш, што ён напісаны штучным інтэлектам проста адразу, і многім не хочацца гэтага чытаць. А іншыя хочуць проста нейкай чэснасці, магчыма, ну, напішыце, што гэта штучным інтэлектам, я буду ведаць, і мне будзе спакойна. Або я не буду марнаваць на гэта час, або я не буду плаціць за такую рэкламу грошы, або буду, калі мне яна пасуе, але я проста хочу ведаць і не быць, не адчуваць сябе падманутым. Калі вось, я не ведаю, глядзелі вы, это крышачку не ў літаратуру, но мне здаецца, добра ілюструе вось апошні чэмпіянат па футболе. І вось, калі гэтыя перебіўкі былі, некаторыя перебіўкі былі відавочна знятыя жывых людзей з залы, а некаторыя проста было відаць, што гэта людзі не сапраўдныя, што гэта намаляваная картинка штучнага інтэлекту, ідэальна усміхаюцца, ідэальна там машуць ручкамі, ножкамі, топаюць. І неяк гэта ўводзіць у сітуацыю, калі пэўнай катэгорыі людзей непрыемна гэта глядзець. Непрыемна, што яго пытаюцца спрабуюць падмануць, што вот гэта так людзі выглядаюць насамрэч.
Вось моё такое, мой адказ. Дзякую. Дзякуй, сябры. Наш час вольна падышоў да вычарпання. Мы размаўлялі пра сучасную беларускую літаратуру і найбольш пра масавую, пра наше разуменне масавай кнігі, масавай літаратуры з выдаўчыняй Валентинай Андреевой, з пісьменнікам Тимуром Кудзелічам, за што дзякую ім вялікі. Шчыра заклікаю глядзець беларускія кнігі, набываць беларускія кнігі. Вось тут ёсць стоечка, што чытаюць прямо зараз сябры прадмовы. Наталіць сваю цікавасць і прагу да кнігі можна што там. Таму прадмова вядомая тым, што мы амаль заўсёды працуем нон-стоп, таму я вось дзякую калегам і мы з вами развітваемся, а сюды можна падзякаваць. А я запрашаю сюды Андрея Тихановича. Ой, боже! И Светлану Ходанову. Короче, сами управитесь. Дзякуй, шановныя слухачы Літрадыо, што былі з намі ў жывым этэры з кракаўскага фестывалю Летутень. Да наступнай сустрэчы. У аўдыяльнай кунсткамеры літаратурнага радыё шановных слухачоў вітае Тамаш Мінчонак, который захапіў этэр прыблізна на наступную гадзіну, на працягу якой ён будзе з усёй лютасцю і жорсткасцю дапытваць паэтку, перакладчыцу і галоўную рэдактарку выдавецкай ініцыятывы і архіва сюррэалісцкага пісьма Надзя Веру Бакстер, а яна будзе яму шчыра, разгорнута па фактах адказваць. Вітаю, Вера. Вітаю, а такі інтрадакшн для ўсіх, ці толькі для мяне? Безумоўна, Вера, для ўсіх. Усе слухачы мае ведаюць, што я не магу вітацца па-іншаму, я запраграмаваны на такое вітанне. Я мушу распавесці слухачам Літрадыо, што нас можна слухаць на сайце Літрадыо, на Ютубе, магчыма, в Тэлеграме і Інстаграме. Веры заўжды на працягу ўсяго часу інтэрв'ю можна задаць пытанне, і яна на яго будзе змушана адказаць, таму што я яго перадам. Гэта можна зрабіць у Тэлеграм-канале Літрадыо. Таксама нам можна заданаціць, калі вы хочаце зрабіць нешта добрае дзеля літаратуры, то вы можете даць нам крыху грошай, якія мы патрацім все на літаратуру і толькі на літаратуру. Пэўна, з уводнымі словамі скончана, нам трэба прыступаць. Нягледзячы на тое, што мы, так бы мовіць, перадача аб вечным і грунтоўным, нам трэба пачаць з так званай інфармацыйнай нагоды, лёгкай, невялічкай. Надоечы вы для Надзі, вашай ініцыятывы, пераклалі вершы Джойс Мансур з французскай мовы. Я попрошу вас трохі расказаць аб гэтай паэтцы, таму што гэта самая апошняя публікацыя ваша. Добра. Увогуле, я думаю, мае сэнс яшчэ пару слоў сказаць пра сам праект, бо гэта не так відавочна, як хацелася б. Увогуле, выдавецкая ініцыятыва Надзя і архіў пісьма, які паўстаў крыху пазней, з'явіліся ў 24-м годзе як выдавецкі праект. На дадзены момант ўжо выдадзена 2 кнігі перакладаў. Мы перакладаем з французскай мовы на беларускую сюррэалісцкую спадчыну, то бок кнігі французскай групы сюррэалістаў, але таксама у нас ёсць сайт, пра які якраз кажа Тамаш, на які мы выкладваем зусім розныя матэрыялы і сюррэалісцкую паэзію, прозу, тэарэтычныя тэксты. Прытым не толькі французаў, але і у 25-м годзе летась у нас з'явіўся так званы інтэрнацыянал, на які мы выкладваем творчасць міжнароднай супольнасці сюррэалісцкай, гэта і пераклады з чэшскай мовы, англійскай, іспанскай і шведскай у тым ліку, за маім аўтарствам. Так, і сапраўды, ввогуле, можна сказаць, апошнім часам на нашым сайце намеціўся такі вектар перакладу менавіта жаночага сюррэалісцкага пісьма.
гэта і Джойс Мансур, гэта і Жизель Прасінос, празаіца з яе абсурднымі апавяданнямі, гэта Леонора Кэррінгтон, Нора Мітрані і Мар'яна Ван Хюртон. Я просто усіх выпісала, што ёсць. І так, мне здаецца, гэта такая важная рэч, якой мы займаемся, такое вяртанне сюррэалізму жаночага твару. У сюррэалізму жаночы твар, як мы ведаем. Мне здаецца, самыя цікавыя і дзёрзкія і незвычайныя і актуальныя для беларускай супольнасці аўтаркі. Пра гэта, думаю, мы скажам крыху пасля. Яны якраз расшатваюць гэты гендерны дысбаланс, які існуе у агульным уяўленні пра сюррэалізм. Джойс Мансур — гэта егіпецкая англа-егіпецка-французская паэтка. Я назвала яе, дала кароткае азначэнне «unapologetically horny». Гэта і прывабіла мяне ў гэтай паэтцы, трэба азначыць. Бессаромна юрлівая, па-нашаму скажам. Сапраўды, адна з самых адкрытых, самых бессаромных, эксперыментальна дзікіх сюррэалісцкіх паэтак з вельмі яркай, незвычайнай, маразматычнай вобразнасцю. Апошні пераклад мы зрабілі з французскай мовы, я і Ліна Зо, моя калега. Вось, і да, усім раю пачытаць. Так, а можете, калі ласка, распавесці крыху вось пра што. Мяне зачапіла тое, што яна егіпецкая да таго ж паэтка. Так ёсць. Просто пару словаў пра інтэрнацыянальны вектар вашых перакладаў на Надзе, таму што вы пра гэта нідзе не распавядалі асабліва, проста перакладалі. Так, якія сувязі, напрыклад, у Егіпта з сюррэалізмам альбо ў сюррэалізма з Егіптам? Ну, самыя прамыя. Мне здаецца, Егіпет быў адной з такой аднім з адпраўных пунктаў такога інтэрнацыянальнага пашырэння сюррэалізму ў свой час. Менавіта ў Егіпце, што цікава, пачалася такая кампанія падтрымкі так званых дэгенератыўнага мастацтва, калі ў нацысцкай Германіі пачаліся ганенні, знішчэнне авангарднай культуры. Менавіта ў Егіпце, скажам, Жорж Энен быў такі выступоўца і паэт, стварыў суполку «L'art et liberté», мастацтва і свабода. І такая англа-араба-французская супольнасць, якая прапагандавала каштоўнасці свабоды творчасці і сюррэалізму як прамога выказвання гэтай свабоды творчасці. І Джойс Мансур да гэтага ж сюды ж падыходзіць у гэты і жаночае вызваленне, і, што важна, сацыяльнае вызваленне, бо адной з праграм егіпецкага і не толькі егіпецкага сюррэалізму быў нацыянальны ўздым, нацыянальнае вызваленне і посткаланіяльны такі вектар мыслення і тэарэтызавання. Вось. Так, а якіх інтэрнацыянальных аўтараў перакладаеце вы на свой сайт? У вас есть асобная секцыя сюррэалісцкага інтэрнацыянала, там, напрыклад, шмат чэшскіх аўтараў. Менавіта. Чэшскія аўтары больш за ўсё, таму што гэта такая была самая вялікая дыяспара, скажем, чэшскіх мастакоў. Нейкім чынам менавіта на чэшскую глебу лепш за ўсё упала сюррэалісцкая зярнятка. Гэта пераклады у нас ёсць з Віцеслава Незвала, аднаго з маіх любімых, напэўна, паэтаў, і з сучасных класікаў, такіх як Францішак Дрыя ці Ян Шванкмайер, якога, я думаю, ведаюць нават тыя, хто не асабліва блізкі з сюррэалізмам, мультыплікатар, рэжысёр і ўсё такое.
Мне асабіста падабаецца і шведскі сюррэалізм, ён такі нардычна-скандынаўскі, таксама крыху такі вышварэнскі, дэпрэсіўны, ну як усё скандынаўскае, ці, напрыклад, англійскі сюррэалізм, амерыканскі сюррэалізм, іспанскі, вядомы, гэта Луіс Бунюэль, якога выдатна пераклала Сеня Стасюкевіч, чую падборку Можна прачытаць на сайце Літрадыо. На сайце Літрадыо, сапраўды. Так, увогуле для мяне рашэнне расшырыць функцыянал і расшырыць поле дзейнасці нашай ініцыятывы было такі, зразумелася само сабою, бо сюррэалізм заўсёды існаваў як міжнародны праект, і пра што сведчаць і, скажам, назвы галоўных выданняў сюррэалізму, так, сюррэалісцкая рэвалюцыя, альбо там сюррэалізм на службе рэвалюцыі, то бок адразу імплікуецца пэўны такі пэўна ідэя, што гэтая рэвалюцыя павінна пашырыцца як мага больш, як на мага большую аўдыторыю, захапіць як мага больш розныя кантэксты, і так і адбылося. Гэта самыя цікавыя сюррэалісцкія эксперыменты якраз адбыліся і працягваюць адбывацца, што праўда. Скажам, у Лацінскай Амерыцы там гэта увайшло ў пэўны кантакт з індыеннай культурай, культуры Лацінскай Амерыкі, культуры індзейцаў. Уже не буду казаць пра магічны рэалізм, бо ён нібыта сам так напрошваецца. Які-небудзь там Астурыяс, ці Маркес, ці Алехо Карпентьер, нешта-небудзь такое. Вось. Але і ў Еўропе сюррэалізм працягвае, у меншай ступені, вядома, але працягваць якраз сваёй, я б гэта назвала дыялектычнасцю, то бок сваёй такой незавершанасцю як праекта. Гэта праект абсалютнага вызвалення духу, як казалі, сюррэалізм это тое, што будзе. Гэта заўсёды нешта, што адсылае да будучыні, нешта незавершанае і якое не можа завяршыцца. І гэтым прыкладам, напрыклад, выстава ў Варшаўскім музеі сучаснага мастацтва, якая адбываецца проста зараз. Якую мы з задавальненнем наведалі перад дадзеным эфірам. Менавіта сюррэалізм і антыфашызм, што гучыць надзвычай актуальна нават зараз, на жаль. Але прапануе пэўныя шляхі вызвалення, шляхі, што можна рабіць нам тут і зараз, каб супрацьстаяць фашысцкай навале, якая працягвае навісаць над Еўропаю, далеко ўсходняй. Так, добра. Я хацеў спытаць вось аб чым. Ввогуле, пра жаноцкі сюррэалізм. Вы казалі, што вы намагаецеся цяпер вярнуць сюррэалізму ягоны жаноцкі твар і жаноцкае аблічча вярнуць жанчынам сюррэалізм, які ім належыць. Ну, гэта вяртаючыся крыху назад у нашай размове. Ввогуле, як стасуецца сюррэалізму жанчын? Таму што, напрыклад, Андрей Дудко напрыканцы вашай з ім размовы ў падкасці Супертудко, якую мы ўсяляк раем нашым слухачам і слухачкам, таму што Вера найбольш... На сайце Літрадыо. На сайце Літрадыо, дзе Вера найбольш разгорнута, нібыта размаўляла пра сваю ініцыятыву Надзя і пра сюррэалізм. Так ці іначай, напрыканцы гэтай размовы Андрей Дудко заўважыў, што большасць сюррэалістаў была досыць сексісцкімі, расісцкімі
мужчынскімі, цалым мускуліннымі, і ну, мне цікава, як гэта стасуецца, як стасуецца з гэтым вяртанне сюррэалізму жаноцкага твару. Я бы сказала так, фігура жанчыны ў сюррэалізме яна заўсёды была, і гэта заўсёды такая двайная роля, якая адводзіцца жанчыне. І роля, з якой жанчынам, сюррэалісткам, мастачкам і паэткам, пісьменніцам трэба было даваць рады. Двайная роля з аднаго боку суб'екта творчасці, якая мае права дзяліцца сваімі снамі і сваімі dreamscapes з публікай на правах творцы. З іншага боку, гэта сапраўды роля аб'екта, бо гэта роля фетышу, роля жанчыны з вялікай літары Ж, такая ідэалізаваная, даволі старажытная, пры гэтым такая сексістская ідэя некай жанчыны-музы. І шмат якім сюррэалісткам сапраўды прыходзілася даваць рады з спалучэннем гэтых дзвюх роляў. Некаторых атрымлівалася цудоўна, напрыклад, тая ж Даратея Танінг, ці Фріда Кала, ці Ремедіо Свара. Керінгтон таксама можа падысці сюды. Вось, але мне здаецца асабліва важным вярнуць сюррэалізм у жаноцкі твар у якасці пэўнай стратэгіі дэцэнтралізацыі сюррэалізму. Мне здаецца, што такая крыху дзіўная думка, але мне здаецца, што для цяперашняга беларускага кантэксту жаночы досвед, такі маргінальны досвед сюррэалізму можа прапанаваць больш рашэнняў, больш стратэгій творчых, чым сюррэалізм мужчынскі, вядомы ўжо інстытуцыяналізаваны, скажам. Мужчынскі сюррэалізм, ён ужо добра вядомы ў свеце, і на постсавецкай прасторы ёсць даволі шмат перакладаў на расійскую мову, не толькі на польскую мову, але нібыта жаноцкі досвед усё яшчэ не ўваходзіць у мейнстрым, супраціўляецца гэтаму. Я думаю, гэтым ягоная сіла і адметнасць. Напрыклад, адна з такіх уласцівасцяў, якая, мне падаецца, крытычна важнай, калі мы абмяркоўваем жаночы твар сюррэалізму, гэта асаблівае і вельмі сімптаматычнае адчуванне цялеснасці. Вядома, што зараз праца з целам і з цялеснасцю стала такой як бы так сказать, набіла аскоміну большасці культур-трэгераў і культурных аналітыкаў, але менавіта сюррэалісткі упершыню ў гісторыі мастацтва паставілі пытанне пра новае адчуванне цела. І зноў гэта цела, якое на працягу стагоддзяў было аб'ектам захаплення, аб'ектам назірання. Хочется адразу згадаць некую Алімпію, Мане ці што-небудзь такое. Была аб'ектам, і упершыню менавіта сюррэалісткі далі раду з суб'ектывацыяй гэтага цела, ягонага досведу, ягоных метамарфозаў. Скажам, паглядзіце на карціны той жа Леоноры Керінгтон ці Даратеі Танінг, ці Ремедіо Свара, ці той жа Фріда Кала. Гэта... Калісьці чула такое выслоўе, што калі вы хочаце сказаць нешта пра мастацтва, пра грамадства, то паглядзіце, як гэта грамадства бачыць цела, як у гэтым грамадстве бачыцца цела. Скажам,
для сюррэалізму, думаю, гэты культурны момант супадае з цяперашнім шмат у чым. Цела як такі сасуд навігацыі, такі сродак навігацыі у заўсёды неспакойным трывожным свеце, і гэты сродак таксама мяняецца заўсёды зменлівы, заўсёды непрадбачны, заўсёды нейкая мембрана, праз якую праходзіць досвед. Пры гэтым гэта мембрана вельмі крохкая, вельмі ясна адчуваецца такая фізічная кволасць, да, нешта такое. Цела як аб'ект заўсёды нейкай небяспекі, нейкага нападу. Таму, мне здаецца, гэта вельмі даволі актуальна для сучаснага мастацтва, і я бачу шмат паралеляў паміж рознымі мастацкімі практыкамі, які мы бачым зараз у кантэкстах сучаснага мастацтва, таго ж перформансу, акцыянізму, і тым, што распачалі на пачатку сярэдзіне прошлага стагоддзя жанчыны-сюррэалісткі. Могу привести яшчэ прыклад такой цікавай паралелі, каб крыху было не так нудна мяне слухаць. Нядаўна ў Мінску праходзіла выстава, такая паўпадпольная выстава сучасных маладых сюррэалісцкі арыентаваных мастакоў і мастачак, «Псі-спіраль», на якой я была, і адзін з экспанатаў мне вельмі спадабаўся, мастачкі Лізы Ларынай. Гэта была такая ножка, такая ступня манекену пластикавага, і на месцы шарніра, там дзе павінна быць, як то ще называ, бедро, колено, whatever. Да гэтай пятачкі быў прыдзелены такі лісіны мехавы хвосцік. І на гэтым усё. Такая пятачка з хвосцікам, як такая вельмі цікавая трансфармацыя цела, якое не до канца чалавечае, альбо ўжо не чалавечае, пластыкавае, якое спалучаецца з таксама ўжо не чалавечым, ўжо не жывёльным, яшчэ не жывёльным, недажывёльным гэтым хвосцікам фальшывым. І што таксама можа наўмысна, можа не наўмысна адсылае гледача да Мері Топпінгейм, да сюррэалісцкай мастачкі з яе мехавымі аб'ектамі, скажем, мехавы кубак, мехавая лыжка, якая не мае асабліва сэнсу, якая страчвае сваю функцыянальнасць і не дае нікага гатовага спосаба выкарыстання. Вось. Я бы так сказала. Ну і ввогуле такое хваравітае адчуванне цялеснасці, прычым зноў не толькі чалавечай, але і нечалавечай, такое клапатліва паранаідальнае адчуванне цялеснасці і матэрыяльнасці, яно вельмі збліжаецца, як на мяне, да квірнасці. Бо ўвогуле яшчэ адна важная рэч, якая мне падабаецца ў менавіта жаночым сюррэалізме, чым я лічу важным прасоўваць яго, гэта такая квірнасць шмат якіх жанчын-сюррэалістак, такое праблемнае пражыванне цела, як там у Мандельштама, як там у класіка. Дано мне цела, что мне делать с ним? Вось такая незразумеласць, такая уразлівасць. Адразу узгадваюцца, што, напрыклад, працы... Хто ж гэта быў? Напэўна, Кэррінгтон альбо Ленор Фіні, дзе замест чалавечых цел, замест жаночых цел з'яўляецца манекен. Бо манекен увогуле як
элемент мастацкай культуры, авангарднай культуры з'яўляецца яшчэ Удакірыка, яшчэ на зломе першай сусветнай, але ў яго крыху іншая этыялогія гэтага манекена. А тут досвед пакуты, досвед уразлівасці і квірнасці, ён настолькі перавышае магчымасці выказвання праз цела, праз гатовае чалавечае цела, што яно ператвараецца на манекен. Альбо наадварот не дарастае да чалавечага цела і ўспрымаецца як манекен. Таму вось, у гэтым я бачу актуальнасць, рэлевантнасць і патэнцыял даследавання і прасоўвання жанчын-сюррэалістак для цяперашняй беларускай публікі. Так, а якія ў сюррэалізма стасункі з квірнасцю? Вы крыху згадалі гэта. Самыя прамыя, мне здаецца, моя ікона Клод Каэн. Клод Каэн адна з першых, ці можа і першая, небінарная транс-мастачка ў гісторыі заходняга мастацтва. Аўтарка аўтафотапартрэтаў і калажоў, і брыкаляжаў з уласнай ідэнтычнасцю. Таксама спроба зафіксаваць тое, што не можа быць зафіксавана, то бок такая флюідная ідэнтычнасць, гульні з тым, што такое мужчынскае, што такое жаночае, якая бздура ўсё гэта. І гэта ўсё ў сярэдзіне прошлага стагоддзя. Усё гэта зліваецца з такой сюррэалісцкай вобразнасцю, з эстэтыкай мрогіння, з эстэтыкай такога эстэтычнага разрыву, і ўсё гэта, мне здаецца, зноў, як я ўжо казала, мае актуальнасць для цяперашніх мастакоў і мастачак. Так, то бок, на вашу думку, сюрреализм — это такая стратегія обороны свайго цела. Так. Стратегія супраціву увогуле. Причем не толькі... Ну да, тому я таму і займаюся сюрреалізмом, бо я бачу ў ім стратегію супраціву. Супраць любых сістэм прыгнёту. Это не толькі гендернага, але... Ну так, это такая сістэма захавання свабоды чалавека мысліць, свабоды чалавека марыць. Як там было у Раймона Кіно, у яго паэме, як там, «Défense de ne pas rêver», забаронена не марыць. У гэтым я бачу галоўны плюс. Зрэшты, цікава было бы пачуць ваше абмеркаванне аб пэўнай схіленасці да аўтарытарнасці некаторых сюррэалістаў, напрыклад, Луі Арагон, які не выходзіў з камуністычнай партыі французскай да апошняга моманту і да канца свайго жыцця заставаўся адданым сталіністам, альбо, напрыклад, Брытон, супраць якога таксама нават пісалі памфлеты сюррэалісты супраць ягонай аўтарытарнасці і, так бы мовіць, пераўтварэння ім сюррэалізма ў нешта, супраць чаго сюррэалізм раней змагаўся. Ну, то бок, як бы, як сюррэалізму захоўваць сваё памкненне да свабоды і супраціву ўсім сістэмам прыгнёту? Так здорово, Тамаш, што ты слова ў слова пераказала то, што я там сама казала табе пару гадзін таму. Так, дзеля гэтага мы хадзілі ў музей сучаснага мастацтва ў горадзе Варшавы. Я стрэліла сабе ў нагу гэтым. Ну, здорово. Я думаю, што пытанне да любых форм калектывізацыі, да любых форм групавой творчасці, бо сюррэалізм працуе як форма калектыўнай творчасці, калектыўнага дзеяння. І большасць
менавіта сюррэалісты прыдумалі і прасоўвалі калектыўнае пісьмо, то бок не адзін чалавек гэтым займаецца там 2-3 калектыўныя гульні, той жа кадавр экскі, выкшталцаны труп і ўсё такое. Про что можно больше почитать у книжцы «Снизь хуткость работы». Так, которая так само была написана 3 поэтами. Которая была написана Андре Бретоном, Рене Шаром и Полем Мулюаром. У 3 галасы, у 6 рук, якая вышла по-беларуску у выдавецкай ініцыятыве «Надя». И доступна онлайн у PDF-формате на нашем сайте. Бесплатно. Бесплатно, цалкам. Вяртаючись до пытання, я думаю, что... Что я думаю, гэта пытанне, якое варта ставіць перад любым калектывам, перад любым соцыумам, тыпу як утрымацца ад infighting, як утрымацца ад нейкай грызоты знутры. Мне здаецца, цалкам натуральны працэс такой ячэістасці, творчасці. Не ведаю, як адказаць на гэтае пытанне. Бо сюррэалізм гэта больш это вектор. Это нават не столькі рух, это хутчэй такі это вайб. І сам Бретон у маніфесце сюррэалізму першым далучае рэтраспектыўна да сюррэалізму самых розных пісьменнікаў з даўніны, там ад Свіфта да Сада, там Гюго, Шатабрыян і іншыя. Таму сюррэалізм гэта вектор, гэта пэўны дух, это пэўная этычная і эстэтычная пазіцыя, это пэўны набор каштоўнасцяў. Якая палягае на чым гэта этычная сістэма? Супрацьстаянне любым гатовым сістэмам думкі і каштоўнасцяў, скажам, рэлігія, ці літаратурная традыцыя, ці дзяржава, ці капіталізм, ці эксплуатацыя чалавека чалавекам, давер да сябе і давер да ўласнага падсвядомага, давер да калектывізму і да магчымасцей чалавека, магчымасці разняволення чалавека. Я думаю, гэтым прыцягальнасць сюррэалізму дагэтуль. Это не набор нейкіх гатовых правілаў гульні, гэта сама гульня, такая вельмі часам непрадказальная. Таму магчыма, Бретон і спрабаваў неяк устанавіць правілы гэтай гульні, бо так прасцей. Так заўсёды неяк лацвей мець правілы, нейкую арганізацыю, некае ядро, якім хацеў быць сам Бретон, вядома. Але у гэтым жа і прыгажосць, што заўсёды ёсць месца для супрацьстаяння, для дыялогу, для дыскусіі. Як казаў Фрыдрых Энгельс, партыя перамагае толькі калі яна раздвойваецца, толькі калі яна распадаецца. Я, магчыма, не так перадлаг тут стату, але Сэнс зразумелы, так. Ну, займальна так, што гэта стасуецца з такімі сістэмамі думкі. Ну, сюррэалізм стасуецца з такімі сістэмамі думкі, якія могуць быць і вызваленчымі, і рэпрэсіўнымі, як марксізм, напрыклад, так? Сюррэалісты выкарыстоўвалі марксізм для разняволення сваёй свядомасці і для заняволення і пэўнага перабачэння. Што ты маеш на ўвазе? Ну, я маю на ўвазе, Арагона, который быў сталіністам, па-першае, ну, то бок. Але разам з тым была бясконцая колькасць сюррэалістаў, которые прытрымлівалася марксісцкіх каштоўнасцяў, пры гэтым ніколі не падтрымлівала і заўжды засуджала рэпрэсіі, тэрор, так, адзін у ўладзе, таталітарызм, то бок гэта не складана. Ну, Арагон гэта хутчэй выключэнне, якое толькі падтрымлівае і ўзмацняе правілы. Сапраўды, калі мы проста глядзім статыстычна на гісторыю сюррэалізму, не толькі французскага, але і міжнароднага, гэта збольшага это ўсе вельмі
адданыя антыаўтарытарызму людзі, часам анархісты, часам камуністы. У сюррэалістаў быў такі пэўны перыяд пару гадкоў флірту з французскай камуністычнай партыяй, які скончыўся даволі трагічна, як мы ведаем. І Брэтон і іншыя парвалі з гэтай партыяй і рэзка засуджалі любыя спробы нейкага збліжэння. Альбо тоже Бенджамін Пере, адзін з самых цікавых і паслядоўных сюррэалістаў, змагаўся ў Іспаніі за рэспубліканскую Іспанію, вёў у Бразіліі трацкісцкую прапаганду, быў высланы ў Мексіку, дзе таксама напэўна бачыўся з Львом Троцкім і таксама вёў прапаганду да апошняга года жыцця і потым вярнуўся ў Францыю і працягваў барацьбу за вызваленне. Увогуле, я бы сказала, але don't quote me on this, што сюррэалізм імкнецца хутчэй да рэвалюцыі з вялікай літары R, але бачанне гэтай рэвалюцыі, оно такое крыху зменлівае, оно такое не надта добраазначанае. Это вера у патрэбу і неабходнасць і магчымасць вызвалення і скасавання эксплуатацыі чалавека чалавекам праз вызваленне духу, праз выбух і працу свядомасці, праз вызваленне і зліццё рэальнасці і сюррэальнасці. Але так, такі адказ на пытанне задаволіць? Я думаю, пра гэта можна шмат чаго яшчэ было бы сказаць, але час, так бы мовіць, не гумовы, як і Вера Бакстер. Таму я думаю, нам трэба задаць пытанне чытача, якое Павел Антипов нам ласкава раздрукаваў. Нас пытаюцца пра выставу, прысвечаную сюррэалізму, на назву «Сюррэалізм і антыфашызм», якая адбываецца зараз да студзеня 2027 года ў музеі сучаснага мастацтва ў Варшаве. Мы разы два прыгадалі, што мы на гэтую выставу хадзілі, таму я хацеў бы спытаць у Веры, адпаведна, якія ўражанні як выстава? У мяне, як зацюканы беларускі экстаз ад сутыкнення з тым, пра што я вельмі даўно чула і чым захапляюся. Здорава, яна вельмі добра зладжана, яна вельмі добра аформлена па тэматычных блоках. Добрая выбарка. Вы пабачыце не толькі французскіх, але і англійскіх, іспанскіх, каталонскіх, лацінаамерыканскіх сюррэалістаў. Шмат вельмі рэдкіх цікавых матэрыялаў з прыватных калекцый, таму калі вы зусім не знаёмыя з сюррэалізмам і хочаце зразумець, чаму гэты рух, чаму гэты вайб, нагадваю, чаму гэты вайб такі важны для мастацтва 20-го стагоддзя, чаму ён працягвае быць цікавым для нас тут і зараз, і чаму гэта, як на мяне, адзін з самых прадуктыўных шляхоў супраціву фашызму і фашызацыі культуры і тады і зараз, то запрашаем. Так, мне за гэта не плацяць, дарэчы. І мы нікому не плацім за гэта, мы ўвайшлі туды за 1 злоты. Калі вам няма 26 гадоў, 1 злоты, відна, насамрэч гэтая выстава сапраўды вельмі адкрыта і для тых, хто не зусім ведае, што такое сюррэалізм. Там можна пабачыць працы нават Магрыта, Брэтона, адпаведна, самыя слынныя, і ў тым ліку там ёсць як цікавыя рэдкія матэрыялы, як сказала Вера. Так ці іначай, я бы хацеў спытаць пра фашызм і фашызацыю культуры, якой нібыта павінны супрацьстаяць сюррэалізм. Як вы бачыце гэтую фашызацыю нашага паўсядзённага быцця цяпер? Як бы так намекнуць. Я думаю, галоўная культурная стратэгія фашызму
гэта звужэнне чалавечага патэнцыялу, гэта звужэнне і гамагенізацыя, то бок выпрацоўка чагосьці аднароднага, нуднага, прытым гэта вяртанне да нейкай эстэтыкі таго, што ўжо было, то бок это может быть розныя формы, гэта может быть ад нейкай дрочыва на антычнасць да нейкага неакласіцызму, да эстэтыкі трэдвайфу, тыктоку, то бок гэта фашызм мае вельмі шмат розных колераў, адценняў і смакаў, на любы густ. Але так, то гэта нейкая нейкая аднароднасць, нейкае знішчэнне шматграннасці і шматкаляровасці чалавечай культуры. Сюррэалізм па сваёй прыродзе, пара звяртання да рэальнасці мараў, да уяўнага і да будучыні, ягоны вектор накіраваны наадварот, на пашырэнне магчымасцяў, на пашырэнне культурнага досведу. Вось, таму мне здаецца, менавіта сюррэалізм дапамагае уявіць новую будучыню. Бо адзін з важных элементаў фашызму гэта зараз будзе бренд неўдумка, я толькі што гэта прыдумала, але мне здаецца, фашызм абмяжоўвае ідэю будучыні. Тое, што зрабіў Фукуяма ў канцы 90-х, абвясціўшы, што мы ўжо дасягнулі канца гісторыі, што наперадзе не можа быць нічога, што нас чакае толькі нейкае удасканаленне таго, што ўжо ёсць. Сюррэалізм не пагаджаецца з гэтым і не зможа пагадзіцца, пакуль мы не дасягнём вызвалення чалавека ва ўсіх планах. Гэта цікава. Гэта крыху утапічна гучыць, але гэта гучыць утапічна, але гэта цікавая думка, з якую я не тое, каб хачу аспрэчыць, але далёка не хачу аспрэчыць, я шмат у чым згодны з Верай, але зрэшты цікава было б удакладніць, бо фашызм гэта зрэшты такі жа мадэрнісцкі рух, як і сюррэалізм, хіба не? І таксама утапічны, шмат у чым я не хачу праводзіць паралеляў між фашызмам і сюррэалізмам, відавочна, іх можна зрабіць, але наколькі яны будуць прадуктыўнымі. Мяне цікавіць ваша думка пра бачанне будучыні. Фашызм культурна, зноў, ён не стварае новых форм, апелюе да таго, што ўжо створана, і пытаецца уваскрэсіць гэты нейкія гатовыя, закончаныя, мёртвыя, не ліючыяся формы. І зноў, і гэтыя формы абвяшчаюцца вечнымі, універсальнымі, якія заўсёды былі і заўсёды будуць. Скажам, тысячагадовы рэйх. Проста нават само словазлучэнне імплікуе, што ўжо гэта мае быць да канца, да другога прышэсця. Ці там канец гісторыі і трыумф капіталізму, ці слушайце, што яшчэ? А капіталізму не трэба трыумфаваць, ён ужо тут. То бок, я хацеў сказаць, што як быццам бы фашызм далёка не пазбаўлены бачання будучыні, у тым сэнсе, што ён, як і любы авангардны рух, насамрэч імкнецца стварыць тую публіку, якая будзе яму годная, тое грамадства, якое будзе яго. У чым авангарднасць фашызму? Авангарднасць фашызму у намаганні, власна, стварыць грамадства, якое будзе годна ягоных прынцыпаў ідэалаў. Магчымая справа ў тым, што тыя прынцыпы ідэалы сфармаваны мінулым і векамі, у той час, як, напрыклад, ідэалы сюррэалізма звернуты да будучыні і новых формаў у культуры. Я думаю, тут я цалкам магу пагадзіцца з вамі. Глядзіце, Тамаш. Так, я гляджу, Вера.
так от, трівія. Увогуле, як называецца мастацкі рух, які ўзнік у нулявыя гады 20-го стагоддзя, развіўся 10-е гады, 10-20-е, і які быў цесна звязаны з італьянскай фашысцкай партыяй. І таксама назва якога паходзіць ад слова будучыня. Расскажите. Это пытанне да цябе. Не, Да не, вас. вы расскажите. Я тут задаю пытанне, так сказать. Я маю на увазі футурызм. Ну, І італьянскі футурызм сапраўды стаяў на службе рэвалюцыі, але рэвалюцыі муслінянскай. І футурызм сапраўды іх авангардны рух фундзіраваўся на ідэях будучыні, на пераадоленне мінулага, на будаванне новага грамадства, здаровага грамадства, ідэях хуткасці, трансфармацыі чалавечага духу, нейкага маральнага ўздыму і маральнага выкшталцэння чалавека і адкідання ўсяго маральнага грузу і цяжару мінуўшчыны. Але вельмі хутка, у 20-е, 30-е гады, футурызм вырадзіўся у цалкам супрацьлеглы рух, то бок такое вяртанне да парадку, бо фашысцкай партыі ў Італіі не было... Футурызм быў цікавы, Мусаліні, той жа Марынэці добра сябраваў з Дучэ, але будаванне фашысцкага грамадства не можа адбыцца, я бы так выразіць, не можа адбыцца без некага такога духовнага кансерватызму. У другом выпадку вяртанне да чаго? Да ідэі сям'і, да здаровага грамадства, спорту. Спорт — гэта мастацтва, як мы цяпер ведаем. Як казаў нам адзін наш госць. Так, ці... Што яшчэ? Моцная нацыя, зразумелае мастацтва. Добра. Манументалізм. Так. Магу я удакладніць такім чынам? Вы размаўляеце пра фашызацыю сучаснай культуры, але мне падаецца, што культурны погляд сучаснага чалавека можна параўнаць з ангелу снову з Беньяміна. У будучыні ён бачыць абяцанне новага, а ў мінулым ён бачыць аскепкі гэтага абяцання заўжды. І гэта як быццам бы погляд... Не, гэта погляд не сучаснага чалавека, а наадварот чалавека мадэрнісцкага. Вось. А сучасны чалавек проста не глядзіць у будучыню, не глядзіць у мінулае. То бок, як сфармуляваў Фредерік Джеймісон, напрыклад, постмадэрнізм — гэта культура, якая спрабуе мысліць гістарычна, забыўшыся на гісторыю і гістарыцызм у прынцыпе. То бок, нібыта і ў капіталізма няма аніякай звернутасці да будучыні, таму што капіталізм ёсць тут і цяпер, ён апанаваў усімі культурнымі і жыццёвымі формамі непасрэдна зараз. Яму не патрэбна звернутасць у будучыню. Такім чынам, у чым праяўляецца, на вашу думку, фашызацыя сучаснай культуры канкрэтна? Я ж про то і кажу, пра нейкую такую кансервацыю ва ўсіх значэннях, марынацыю нашай цяперашнасці і нармалізацыя нейкага статуса кво. Бо любая дыктатура буржуазіі ў першую чаргу мае на ўвазе захаванне і падтрыманне статуса кво, тое, што Грамші называў культурнай гегемоніяй. І цудоўна працуе, і капіталізм збольшага яму ўдалося запэўніць большасць заходняга свету у сваім трыумфе, канчатковым мае на ўвазе, такой безагаворачнай перамозе. І гэта тое, што прасочваецца як культурная палітыка капіталізму. Бо той жа Джеймісон казаў, што постмадэрнізм — гэта результат культурнай логікі позняга капіталізму. Я разумею, што, Тамаш, вы не вельмі згодныя з фармулёўкай позні капіталізм,
што вам яна не падабаецца, але все-таки Джеймісон меркаваў, што сапраўды такая пастышызацыя рэчаіснасці, такое гіперіранічнае стаўленне да спадчыны культурнай, да цяперашнясці нават, гэта сімптом позняга капіталізму. Працую па ягонай логіцы. Але я спадзяюся, і я бачу рэалізацыю майго спадзявання ўсё больш і больш. Тое, што большасці людзей перастае падабацца падобнае. Большасць людзей перастаюць верыць у гэтую перамогу капіталізму. Мы сидзім і пад спёкаю ў 30 градусаў. Нам яшчэ пашанцавала, скажам. Мы не ў Францыі, не ў Іспаніі і не ў Англіі, але мы бачым, што з гледзяшча экалагічнага капіталізм, як сказаць, не працуе больш. З гледзяшча культурнага ён таксама ўжо вычарпаў сябе як прагрэсіўная сіла. Так, я думаю, так, вы палітычна таксама, што нам можа прапанаваць неалібералізм? Вы мне скажыце, Вера. Так, просто так, як быццам бы размаўляючы пра капіталізм, вы хочаце сказаць, што няма нічога новага. І так, то бок, працягваючы парад цытатаў наш сённяшні, як казаў Марк Фішер, нікому не нудна, ўсё нуднае, новых культурных формаў не з'яўляецца папросту. І неалібералізм, капіталізм, паколькі ён жыве цяперашне як бы бясконца аднаўляецца, але яно не з'яўляецца іншым. Так, але зноў жа, пытанне ў тым, ці лічым мы фашызм мадэрнісцкім рухам, так ці іначай. У любым выпадку, так, вы лічыце сюррэалізм стратэгіяй супраціву адсутнасці новых культурных формаў і новага, іншага ў сучаснай культуры. Знаеце, Тамаш, так, я так лічу. Я лічу, сюррэалізм гэта не адзінае, але даволі дыхтоўнае, і да таго ж з вялікай гісторыяй распрацаваная альтэрнатыва паўсядзённага супраціву, які я бачу. Так. Таму мы гэтым і займаемся ў Надзе. Надзя паўстала даволі спантанна, выпадкова, можна сказаць, але сітуатыўна. Опа, сапраўды, даволі сітуатыўна, але Надзя знайшла сваю аўдыторыю, і я гэтаму рада. Я бачу ў гэтым пэўнае пацверджанне маіх слоў, што людзі пачынаюць шукаць альтэрнатыву, людзі пачынаюць шукаць новыя шляхі разумення і ўсведамлення рэчаіснасці, што нам рабіць з гэтым застоем, з скасаваннем будучыні, якая наступіць так ці інакш, але ці будзе нам цікава жыць у гэтай будучыні. Ці будзе нам ажыццяўляльна жыць у гэтай будучыні. Так, зрэшты, хацелася бы спытаць аб наступным. Мы заявілі, Вера, што мы будзем размаўляць пра асабістую адказнасць творцы. І я думаю, нам трэба гэта абяцанне выканаць. Аднойчы вы пісалі, што людзям слова беларускім, паэтам, пісьменнікам, перакладчыкам, etc., ім як быццам бы трэба нашмат больш думаць пра іхнюю аўдыторыю, іхняга чытача, непасрэдна уяўляць таго, для каго яны пішуць і перакладаюць. Навошта? Гэта першы крок, гэта абавязковая умова творчасці. Асабліва ў нашых умовах. Мне здаецца, гэта у цяперашнім крызісе, якім знаходзіцца беларуская культура, я думаю, ніхто не будзе гэтага адмаўляць. Мне здаецца, у нас не склалася і неяк не складваецца
не складывается рынок. У нас есть, ну, в плане, у нас есть хістка, але ёсць нейкая культурная індустрыя, у нас ёсць аўтары, пісьменнікі, у нас ёсць дахалі прэмій літаратурных, але у нас нібыта так і не сфарміравалася чытача, гледача, слухача. Таму неяк няма рынгу збыту ў гэтай прамысловасці, і неяк культура нібыта існуе сама для сябе. Тут хочу згадаць, надойчы чытала з Олега Карпенцера, якога сёння ўжо згадвала, кубінскі пісьменнік, які пісаў пра тое, што калі ён прыехаў у Парыж там, у 30-е, 20-е, і адкрыў парыжскі часопіс нейкі, там было інтэрв'ю, апытанка, хутчэй, у французскіх пісьменнікаў пыталі, для каго яны пішуць. І пісьменнікі, нічога сумняшыся, расказваюць, што я пішу для як мага шырэйшай аўдыторыі. Даволі валідная стратэгія. Альбо я пішу толькі для сябе. Гэта мы вельмі часта чуем, я так думаю, апошнім часам ад беларускіх творцаў. Я пішу для сябе. Мне плеваць на аўдыторыю. Усе пішуць як могуць, я пішу як я хачу. Альбо не ведаю, я пишу для тых, хто мяне разумее. Таксама часта чую гэта ад калег па цэху. І Карпенцер, які кубінец, краіна, якая да кубінскай рэвалюцыі была амаль цалкам непісьменнай. Здае пытанне, ці магчыма падобнае для Кубы, для кубінскай аўдыторыі. Бо у Карпенцера, авангарднага пісьменніка, які быў блізкі да сюррэалізму, няма выбару. Калі ты хочаш пісаць для кубінца, то проста няма хто кубінца, няма чытача. Таму і ты не можаш выбіраць публіку, для якой ты пішаш. І мне здаецца, беларуская сітуацыя зараз крыху на гэта падобная. Бо мы не можам сабе выбіраць, для каго мы пішам. Хочацца верыць у ту ідэю, што аўтар ці аўтарка кшталцуе сваю аўдыторыю, што павінен прыйсці час, і гэты час пройдзе, і чытач паўстане, і ён зразумее, што творца сам фарміруе сваю аўдыторыю. Я не ўпэўнены, што гэта так, і я не ўпэўнены, што гэта можна рабіць. Папярэджваючы вашае пытанне, але мне здаецца, такая крыху парадаксальная сітуацыя адбываецца, калі творцы ёсць, інстытуты, якія павінны рэгуляваць гэтую творчасць, менавіта гранты, прэміі і ўсё такое ёсць, а спажыўца не назіраецца. Вось. А чаму не назіраецца? Чаму у беларускай культуры няма чытача і гледача? Зловесная пауза ў эфіры. Я просто думаю, як бы так акуратна пра гэта сказаць. Вера Бакстер радикальна пра беларускіх чытачоў. Падпісацца. Я думаю, што адкуль ім з'явіцца, бо як пісаў Акудовіч калісьці, Беларусь гэта тэкст. І да гэтага тэксту ты так ці інакш прыходзіш па свядомым выбары. Ці працуе зараз беларуская сістэма адукацыі на тое, каб фарміраваць будучага чытача? Не. Ці працуе беларускія медыя як у Беларусі, так і за мяжою на фарміраванне гэтага чытача? Крышку, напэўна, я не ведаю. Таму гэта нейкія спарадычныя, стахастычныя рухі з'яўлення гэтых чытачоў. Таму я шчыра не ведаю нават, што прапанаваць у якасці стратэгіі вырашэння. Так, у беларускай культуры, па сутнасці, няма ідэалагічнага апарата, як пісаў Альтусер, вядомы сталініст.
Так, і гэта прыкра. Я бы хацеў спытаць у вас, што рабіць, але я спытаў вас, як вы ўяўляеце сабе вашего чытача? Чытача Надзі маецца на ўвазе? Так, а можаце і пра сябе, як пра творцу сказаць. Я пишу для тых, хто мяне разумее. Ладно, это неправда. Я не ведаю, для каго я пишу, але мне варта задумацца. Наконт Надзі я ўпэўнены, што я бачу, што попыт на тое, што мы робім, ёсць, што беларуская мова выспела да таго стану, калі мы можам перакладаць складаныя, эксперыментальныя тэксты на гэтую мову як пэўны доказ таго, што беларуская мова можа гэтым займацца. Вось, і астаецца толькі спадзявацца, што аўдыторыя будзе расці, што попыт будзе расці, і мы зможам неяк прабіць брэш у гэтай культурнай гегемоніі, якая цяпер паўстае ў беларускай культуры, і неяк сапраўды выхаваць, сфарміраваць чытача новага пакалення. Я не ведаю, што для гэтага трэба зрабіць, магчыма, толькі пачакаць. Так, окей. Што патрэбна для беларускага літаратара, пісьменніка, паэта, перакладчыка, літоўка быць цікавым? Не нудным. Гэта, пэўна, галоўная тэма маіх пошукаў на дадзеных інтэрв'ю, таго, чаму маім суразмоўцам беларуская культура не нудная. Я бы так сфармуляваў. Злавесная пауза ў эфіры. Нам патрэбны сабатаж, нам патрэбная культурная герылья, нам патрэбныя сапраўдныя партызаны ад літаратуры, ад музыкі, ад тэатру, ад кіно, нарэшце. Нам патрэбны дэтурнемент, сітуцыянісцкі тэрмін. Тобто нам патрэбна... Што это значыць? Тлумачу. Нам трэба браць гатовыя вобразы з масавай папулярнай культуры і перайначваць іх, перакадзіраваць іх на нашу карысць, узрываць іх знутры. Гэта, дарэчы, тое, што я заўважаю сярод маіх калег і знаёмых у мастацкай тусоўцы ў Беларусі. Гэта адбываецца такая цікаўнасць да гэтага фарсавага стану цяперашняй культуры беларускай. Такі беларускі кіч, беларускі камк. Так. Я просто хацеў сказаць, што як быццам бы вера было ўжо такое і вельмі доўга. У Артура Клінава нават быў такі часопіс, які так і называўся «Партызан». Тэма, культурнае партызанства тэматызавалася на працягу апошніх 30 гадоў усімі беларускімі пісьменнікамі, которымі было не лень гэтым займацца. Артур Клінаў просто самы яркі, самы цікавы, як быццам бы з іх прыклад, і ён займаўся нават не толькі літаратурай, кіно у тым ліку, і як быццам бы гэтая перверсізацыя вобразаў масавай беларускай культуры таксама адбывалася, і пад масавай чамусьці заўжды разумеецца афіцыйная, так званая афіцыйная культура беларуская. Яна тэматызавалася і тэматызуецца, працягвае тэматызавацца цяпер да бясконцасці. Гэта пэўны апарат рэпрадукцыі вобразаў афіцыйнай культуры беларускай. То бок, па-мойму, цэлы жанр пародый на агратрэш існуе ў нашай беларускай культуры. Божа мой, раман «Свінні» Александра Чарнухі, спевы Маргарыты Леўчук. Хіба гэта ўсё не перверсізацыя вобразу афіцыйнай культуры, але ці гэта цікава?
Я не мыслю ў катэгорыях цікава, не цікава. Я мыслю ў катэгорыях карысна, не карысна. Мне здаецца карысна. У доўгатэрміновай перспектыве гэта той шлях, на які нам прыйдзецца ўстаць так ці інакш. Вядома, эту герылью, гэту парадызацыю і перверсізацыю можна зрабіць больш снобскай, больш хайбрау. Няхай тыя, хто хочуць гэтым займацца, будуць гэтым займацца, я не супраць. Але зноў пытанне хутчэй, пытанне, якое ў мяне так ці інакш узнікае, і ад якога я не магу адсурацца. Гэта пытанне, ці даходзяць гэты эксперыменты, гэты перверсіў да аўдыторыі, ці ёсць аўдыторыя гэта, якая гатова гэта ўспрыняць. Песня Шучыншчына. Песня Шучыншчына — это самы добры прыклад. Я думаю, гэта наш беларускі соцарт, толькі глыбока бесталенавіты і безгустоўны. Магчыма, справа ў той культуры, якой мы жывем, таму што вобразы той культуры, з якой працаваў соцарт, зрэшты, былі дастаткова густоўнымі. Але, окей, якія беларускія пісьменнікі вам падаюцца карыснымі? Так, вы можете назваць імёны, вы можете указаць пальцам. Злавесная пауза ў эфіры. Я хачу даць абдуманы, асэнсаваны адказ. Таму гэта пауза ўзнікае. Слухайте, магу назваць Ксенію Стасюкевіч. Мне падабаецца, што яна робіць. Так вам падабаецца ці вам падаецца карысным тое, што яна робіць? У чым спярэчанне? Зрэшты, окей. Артур Клінаў, вы казалі, што практыкі гэтага партызанства і перверсізацыі вобразу масавай культуры гэта карысная справа. Вам падаецца Артур Клінаў карысным пісьменнікам? Так. Вам падаецца Артур Клінаў цікавым пісьменнікам? Не. Але я ж не думаю, катэгорыях цікава, не цікава. Вяртаючыся да пытання. Ксенія Стасюкевіч, Мацвей Драгун, Клінаў, напрыклад, чаму не? Я спадзяюся, удзельнікі хіт-парады не абразяцца з такім суседствам. Споко. Хто яшчэ? Андрэй Дудко. У рэгіёнах прозы, мне здаецца, самы неардынарны цяперашні празаік. Можа быць, Казлоў. Можа быць... Цікава, што Казлоў як быццам бы не перверсізаваў вобразы, не перапрацоўваў іх, а ён проста ствараў іх. Мне сказаць, Цімур Кудзеліш, Цімур Кудзеліш. Правільна адказ. Добра, просто... Так, мяне цікавіць гэтая апазіцыя паміж цікавым і карысным, як быццам бы ўтвараецца непазбежна, калі ты размаўляеш пра, ты в сэнсе, калі хто-кольвек размаўляе пра беларускую культуру, то бок, напрыклад, Андрэй Хаданович карысны пісьменнік, літаратар, безумоўна, ён выбітны перакладчык, ён пераклаў стосы тэкстаў, ён напісаў стосы тэкстаў, арганізаваў стосы мерапрыемстваў, але ці цікава на іх хадзіць на гэтыя мерапрыемствы, ці цікава чытаць гэтыя тэксты? Некаторыя, пэўна, так, але, карацей, мяне турбуе то, як вы асэнсоўваеце гэтую бінарнасць, цікавая, карысная. Мяне таксама гэта бянтэжыць часам, але я веру у... Хутчэй, я веру ў магчымасць прагрэсіўнасці. Я веру ў прагрэс. Я ведаю, што у маёй свядомасці, прынамсі, існуе нейкі пункт, да якога мы так ці інакш імкнемся, да якога мы мусім прыйсці, да якога мы вельмі паволі крочым. І я лічу, мы павінны займацца прагрэсіўным пісьмом, прагрэсіўнай культурнай палітыкай. Добра. А якое пісьмо вам падаецца, напрыклад, прагрэсіўным у беларускім кантэксце?
Зноў такі той, якой займаецца сабатажам, пэўным перакадзіраваннем кодаў сучаснасці, якое задае пытанне, а не дае гатовыя адказы на гэтае пытанне. Няўтульнае, цікаватае, фірнае. Ці існуе такое зараз? Можа быць, я не ў курсе. Але это тое, што я бачу, тое, чым я бачу сэнс тут і зараз. Ну і выдавец Ванадзе, вядома, упісваецца ў гэту траекторыю. Безумоўна. Гэты вектор. Так, добра. Я думаю, мы размаўляем уже целую гадзіну і 8 хвілін. Это больш плана, мы перавыканалі план, сябры. Я думаю, что я попрошу тебе назвать парочку цікавых беларускіх кніжак, калі ласка. Я умоляю, это вельмі кепскае пытанне, але я просто обожаю его задавать. У меня есть право вето. У тебя есть право вето? Это пытанне. Ці ёсць у мяне права вето? Ці магу накласці яго на гэтае пытанне? Так, напэўна. Вето. Значыць, цікавых беларускіх кніжак не будзе. Я пераадресую гэта пытанне слухачам. Я аддаю ім агентнасць. Суб'ектнасць, Суб'ектнасць, так, агентурнасць. Такім чынам, я думаю, самы перверсіўны і падрыўны выпуск нашых інтэрв'ю на Літрадыё можна падводзіць да канца. Мы размаўлялі з паэткай, перакладчыцай, галоўнай рэдактаркай выдавецкай ініцыятывы Надзя Верай Бакстер. У студыі працаваў Тамаш Мінчонак. Слажыце за нашым сайтам, у нас будуць абнаўленні неўзабаве. Вы можете нам задонатить на беларускую літаратуру, і мы патрацім все грошы да капейчыны на беларускую літаратуру. Дзякую, калі ласка, заставайцеся на хвалях Літрадыё. Пакуль. Дзякую всім. Усіх вітаю, шановне гаспадарства. З вами Дар'я Гардзейчык з новай праграмай на Літрадыё, якая называецца «Па-за межамі метраполіі». Ведаеце, думка пра тое, што Беларусь можа быць не толькі калоніяй, але яшчэ і метраполіяй, не прыходзіла мне ў галаву роўна да таго часу, пакуль я не пазнаёмілася і не пасябравала з Паўлінай Вітушчанкай. Ёсць такая перакладчыца, якая пераклала на беларускую з літоўскай кніжку «Віленскі покер». І яна беларуска, якая нарадзілася і вырасла ў беларускай сям'і ў Вільні. І тады яна менавіта назвала Беларусь метраполіяй, прычым такой метраполіяй, якая абсалютна не клапоціцца, не падтрымлівае, не імкнецца неяк развіваць беларускія супольнасці за мяжой. Не тое, каб гэтая самая метраполія ў апошнія 30 год імкнулася развіваць супольнасці ўнутры Беларусі, але факт застаецца фактам. Шмат у чым мы былі прывілеяванымі, і шмат хто з нас застаецца прывілеяванымі людзьмі, якія жывуць з беларускімі пашпартамі у Беларусі, лічаць сябе беларусамі і беларускамі. Тым часам, як на ўсім зямным шары жыве вельмі шмат беларусаў і беларусак, творчых, разумных, інтэлігентных, прыўкрасных і не вельмі, якія лічаць сябе беларусамі і беларускамі, але да Рэспублікі Беларусь маюць вельмі ускоснае дачыненне. І як мне падаецца, праблема ў тым, што даволі шмат мы адмаўляемся ад іх творчасці, ад іх кніг, вершаў, празаічных твораў. Хаця падавалася б, у нас не так шмат, у прынцыпе, літаратуры і літаратараў з літаратаркамі, каб імі проста так раскідвацца. І таму я вырашыла унесці невялікі унёсак у вяртанне беларусаў і беларусак да беларускай літаратуры і пачаць менавіта з літаратуры Падляшша. І, напэўна, трэба пачаць з таго, што ж гэта за рэгіён такі, у прынцыпе, Падляшша, адкуль там увогуле беларусы і беларускі, і якую літаратуру яны там ствараюць. Перш-наперш я мушу сказаць, што Падляшскае ваяводства – гэта паўночны ўсход Польшчы. Вось непасрэдна ўздоўж мяжы з Беларусю цягнецца гэтае самае Падляшскае ваяводства, а яго адміністратыўны цэнтр у Беластоку. Гэта прыкладна 50 кіламетраў ад беларуска-польскай мяжы. І калі тлумачыць з пункту гледжання чалавека, які знаходзіцца ў Беларусі, то гэта вось такі адбітак Гродзенскай і часткова Брэсцкай вобласці.
Але тут не все так проста, таму што шмат якія беларускія актывісты і актывісткі, даследчыкі і даследчыцы мясцовыя выкарыстоўваюць хутчэй назву Беласточчына, асабліва калі намагаюцца акрэсліць прастору, дзе жывуць менавіта этнічныя беларусы і беларускі. Прыкол у тым, што гістарычнае Падляшша – гэта рэгіён, які фармаваўся пераважна паўднёвей ад Беластока. Можаце зараз адкрыць мапу і убіць слова Бельск, а пасля слова Мельнік, а пасля слова Драгічын, толькі Драгічын не які ў Брэсцкай вобласці, а які вось у Падляшскім ваяводстве. І вось ад гэтага ўсяго рэгіёнчыку далей у бок сучаснай польска-беларускай мяжы. Вось гэта называлася Падляшшам гістарычна. Пры гэтым землі, якія на поўнач і на ўсход ад Беластока, то бок вось уявіце сабе, што вы з Беластока хочаце патрапіць у Гродна напрамкі. Вось гэта ўвесь раён, дзе Саколка, Кузніца, Крынкі, ён Падляшшам так-то не з'яўляўся. Гэта гістарычная Гродзеншчына. То бок з пункту гледжання там этналогіі, дыялекталогіі, гэта дзве такія розныя прасторы. Як так сталася? А справа такая, у ВКЛ у 1513-1520 годзе было створанае Падляшскае ваяводства. Яно ўключала 3 асноўныя землі, уласна Драгічынскую, Бельскую і Мельніцкую. І у 1569 годзе падчас Люблінскага сейма Жыгімон II Аўгуст вылучыў Падляшскае ваяводства са складу ВКЛ і далучыў яго да кароны польскай. І вось гэтая разнастайнасць, яна недзе тады і пачала складацца. А вось сучаснае Падляшскае ваяводства, яно нашмат большае і шырэйшае і глыбейшае і ўжо не тычыцца вось гэтых асобных земель гістарычнага Падляшша, а сабрала ў сябе некалькі гістарычных рэгіёнаў. На поўнач гэта Сувальшчызна, на захадзе тэрыторыі гэта кавалак Мазоўша, на поўдні гэта ўласна гістарычнае Падляшша, ўсходняй тэрыторыі гэта хутчэй Гродзеншчына гістарычная. І таму лепей казаць, што ваяводства складаецца з некалькіх зусім розных гістарычных, этналагічных, дыялекталагічных рэгіёнаў, і ўсё гэта хутчэй называць беласточнай, асабліва калі мы кажам пра беларусаў і беларусак. Паўторым яшчэ раз, каб замацаваць. Падляшскае ваяводства – гэта сучасная адміністратыўная адзінка ў Польшчы. Падляшша – гэта гістарычны рэгіён, межа якога не супадае з сучасным ваяводствам, а Беласточна – гэта рэгіён вакол Беластока, а ў беларускім кантэксце гэта яшчэ і назва тэрыторыі гістарычнага пражывання беларусаў і беларусак у Польшчы. Дык адкуль ж там узяліся беларусы? Ну, па-першае, яны там узяліся з сярэднявечча. То бок на гэтыя тэрыторыі з боку Гродна, Ваўкавыска і Росі прыйшло ўсходнеславянскае насельніцтва, якое даследчыкі звязваюць з продкамі сучасных беларусаў і беларусак. Асабліва актыўна засяленне гэтай мясцовасці ішло ў 15-16 стагоддзях. Але вось што тычыцца паўднёва-ўсходняй паўднёва-ўсходняй Беласточчыны, акурат таго гістарычнага Падляшша, вось там, дзе Гайнаўка, Орля, Бельска-Падляскі, вот это вот усё, то туды праходзіла таксама ўсходнеславянскае насельніцтва, але хутчэй з поўдня і паўднёвага ўсходу сучаснай Беларусі, то бок з боку Берасці і Камянца. Груба кажучы, продкі сучасных палешукоў і палешучак прыйшлі на Падляшша, на поўдзень ад Беластока, а продкі сучасных гарадзенцаў і гарадзенак, панямунцаў, напэўна, так можна сказаць, прыйшлі на тэрыторыю паўночна-ўсходнюю ад Беластока. І таму гаворкі Падляшша, а разам з ім і гаворкі насельніцтва Бельска-Падляскага, Гайнаўкі і Орлі, сёння некаторыя даследчыкі класіфіцыруюць як пераходныя беларуска-украінскія гаворкі, некаторыя радыкальна кажуць, што гэта ўвогуле украінскія гаворкі, а некаторыя ўвогуле сцвярджаюць, што гэта гаворкі асобнай падляшскай мовы. Ну, што лічыць мовай, а што дыялектам, гэта заўсёды пытанне хутчэй палітычнае, чым лінгвістычнае, таму пакінем тут спецыялістаў і спецыялістак працягваць спрачацца на гэты конт, але мясцовыя актывісты і актывісткі у вялікай колькасці лічаць сябе хутчэй беларусамі і беларускамі. Хаця ёсць і тыя, хто лічаць сябе украінцамі і украінкамі. Вось такія чудны дзела твае ідэнтычнасці. Тым не менш,
падзел больш-менш ясны. Яшчэ раз, насельніцтва, якое жыве ў праваслаўных вёсках на паўночным усходзе ад Беластока, гэта хутчэй той жа гатунак беларусаў і беларусак, што на Гарадзеншчыне, а тыя, што жывуць на поўдзень ад Беластока, той жа, што на Берасцейшчыне. Гэта ўсё, канешне, вельмі груба і абагулена, таму што, напрыклад, каталіцкія вёскі гэта не раўно вёскі, дзе пануе там польская мова і культура. Так стагоддзямі усталявалася, што ёсць такі стэрэатып, вось католік гэта значыць паляк, а праваслаўны значыць беларус. Але вы самі можаце прыгадаць сярод сваіх знаёмых беларусаў і беларусак тых, хто ходзіць у касцёл. Тым часам частка праваслаўнага насельніцтва Падляшша таксама лічаць сябе палякамі проста праваслаўнымі. Вось і раней пэўна здаралася і дагэтуль застаецца такая з'ява, што ў каталіцкай вёсцы ўсе размаўляюць насамрэч па-беларуску, і кім іх лічыць, і кім яны самі сябе лічаць, вялікае пытанне. І я ўвогуле маўчу, што ёсць змяшаныя каталіцка-праваслаўныя вёскі, а ёсць змяшаныя сем'і, і там з мовай і культурай увогуле ўсё вельмі складана. Але калі вярнуцца менавіта да беларусаў і беларусак падляшскага ваяводства ці Беласточчыны, узнікае пытанне, а колькі іх там ёсць? А ёсць там іх 23 242 чалавекі паводле перапісу 2021 года. Все менш і менш, і гэта праз асіміляцыю не праз тое, што яны кудысьці падзеліся. На Беласточчыне адразу пасля вайны было каля 150-160 тысяч беларусаў і беларусак. Гэта каля 45%. Пасля вайны, калі пачаліся перасяленні, дарэчы, пра перасяленне беларускага насельніцтва ў БСР вельмі цікава напісана ў кніжцы Анеты Прымакі-Оніч «Камяні мусілі паляцець». І я думаю, мы пра гэту кніжку яшчэ будзем з вамі размаўляць тут вельмі шмат, але спойлер, беларусы і беларускі ехалі ў БСР абсалютна не таму, што ім проста захацелася. Дык вось, пасля гэтай хвалі перасяленняў засталося 125 тысяч беларусаў і беларусак. У перапісе 2002 года у Падляшскім ваяводстве беларусамі і беларускамі назвалі сябе 46 420 чалавек. Яшчэ праз 20 год 23 242 чалавекі. Скарачэнне ў 2 разы выклікана працэсам паланізацыі, які таксама адбываецца не проста таму, што людзям раптам спадабалася польская культура, і яны такія «ура», буду лічыць сябе палякам ці полькай. Справа ў тым, што асабліва добра апісана ў кніжцы Анеты Прымакі-Оніч «Камяні мусілі паляцець». Беларусы і беларускі ў гэтым рэгіёне дзесяцігоддзямі дыскрымінаваліся. Быць беларусам ці беларускай там было небяспечна. Калісьці было небяспечна для кар'еры, калісьці для здароўя, а некалі ўвогуле для жыцця. І пра ўсё гэта мы з вамі будзем размаўляць у нашай перадачцы далей і ў наступных выданнях. Адзінае, што можна сказаць пра гэтыя лічбы перапісу 2021 года, то ўсё не так дрэнна, як магло падавацца. Па-першае, шмат хто працягвае размаўляць на беларускіх гаворках, хадзіць у праваслаўную царкву і нават чытаць кнігі аўтараў і аўтарак, пра якія мы сёння будзем размаўляць, але называе сябе палякам ці полькай. Такое здараецца. Колькі маіх знаёмых, калі здавалі экзамен на карту паляка, таксама назвалі сябе палякамі, а пасля працягнулі называць сябе беларусамі. А яшчэ бывае так, што бацькі лічаць сябе беларусамі, а дзеці з нейкіх прычын ужо палякамі. Але і адваротны працэс магчымы. Па-другое, 23 242 чалавекі – гэта не то, што яны раўнамерна, раўнаважна рассеяныя па ўсім ваяводстве. Хутчэй, большасць з іх жыве кампактна ў вёсках і мястэчках, а дзе ёсць супольнасць, там лепей падтрымліваць сваю ідэнтычнасць. Прынамсі, ёсць з кім паразмаўляць па-беларуску. Не кажучы ўжо пра тое, што з 2020 года на Беласточчыну прыехала шмат беларусаў і беларусак. Некаторыя з іх ужо атрымалі польскае грамадзянства, некаторыя хутка атрымаюць. Так што до наступнага перапісу, да 2031 года беларусаў і беларусак на Падляшшы можа стане і паболей. Бо да аўтахтоннага насельніцтва дабавяцца сучасныя мігранты і мігранткі. Так што вяртаем баланс, на вялікі жаль. Ну і не будзем забывацца пра ўсякія фундацыі добрыя і розныя, якія падтрымліваюць беларускасць на Падляшшы. Я ведаю людзей сярод аўтахтоннага насельніцтва Падляшша, якія ў апошнія гады зацікавіліся сваімі беларускімі каранямі, хаця ў папярэднім перапісе яны называлі сябе, можа, і палякамі і полькамі, але пасля яны схадзілі на некалькі майстар-класах па народных спевах, пасля на спектакль беларускіх тэатраў. Узгадалі, што яны размаўлялі ў хаце з бабуляй па-беларуску. Глядзіш, і ось так у наступным перапісу яны вернуцца да сваёй беларускай ідэнтычнасці.
Але калі казаць менавіта пра мову, на якой пішуць мясцовыя творцы, на якіх толькі мовах яны не пішуць, па шчырасці. Па-першае, гэта, канешне, літаратурная беларуская мова, і тут я магу толькі схіліць галаву перад гэтымі людзьмі, перад іх ведамі, здольнасцямі да саманавучання, таму што у школе яны, дай Бог, мелі 2 урокі беларускай мовы на тыдзень. Дома размаўлялі, дакладна не на беларускай літаратурнай. Беларускіх кніг у іх было не шмат. То бок, канешне, у бібліятэках штосьці было, але гэта не параўнаць нават з тым, што было ў БСР Беларусі. Пры гэтым яны далі рады засвоіць беларускую літаратурную мову так добра, каб на ёй пісаць мастацкія творы. Узяць, напрыклад, напэўна, аднаго з самых вядомых беларускіх пісьменнікаў Сакрата Яновіча. Ён нарадзіўся ў мястэчку Крынкі. Нарадзіўся ў 1936 годзе і пайшоў з жыцця ў 2013. Ён пісаў і размаўляў, прынамсі, на інтэрв'ю беларускім медыа на літаратурнай беларускай мове. Але таксама пісаў па-польску. Напрыклад, адно з найбольш вядомых яго твораў гэта вялікая гісторыка-аналітычная эсэ «Бялорусь-Беларусь», то бок «Беларусь-Беларусь», якая адрасаваная польскай аўдыторыі. Яновіч у гэтай кнізе намагаецца патлумачыць палякам і полькам, што такое Беларусь, што такое беларуская нацыя і як это ўсё выглядае з пункту гледжання, власна, беларуса. Шмат у гэтым эсэ прысвечана менавіта польска-беларускім стасункам, і калі выйшла гэтая кніга ў 1987 годзе, яна выклікала неадназначную рэакцыю ў польскага актывісцкага грамадства, а якую менавіта вы даведаецеся ў наступных нашых праграмах. Або, напрыклад, ёсць паэт і літаратуразнаўца Ян Чыквін. Ён нарадзіўся ў Беластоцкай вобласці, а школу скончыў у Падляшскім ваяводстве. Правда, ён нікуды не пераязджаў. Проста яго родныя дубічы царкоўныя аказаліся ў складзе Польшчы пасля 1945 года. Хаця жывуць там пераважна беларусы і беларускі. Ведаеце, на памежжы заўсёды такая гісторыя, што вельмі цяжка людзей эту вёску мы аднесем да Польшчы, бо там каталікі, гэтую да Беларусі, бо там праваслаўную, а гэтую мы як будзем дзяліць, бо там і тыя. Карацей, гэтага раўнамернага падзелу ніколі не адбываецца насамрэч на памежжы. Дык вось, спадар Ян даследаваў гісторыю беларускай літаратуры і ў прыватнасці выдаў кніжку пра беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц замежжа. А гэта нам вельмі важна з улікам таго, колькі нашай літаратурнай спадчыны, эмігранцкай і аўтахтоннай, ад нас уцякаюць проста як пясок цукравы скрозь пальцы. Яшчэ тут можу згадаць паэта і літаратуразнаўцу Віктара Шведа, пісьменніка і літаратуразнаўцу Алеся Барскага, гісторыка і аўтара кніг па гісторыі Юрыя Туронка, але я пра іх казаць і так буду ў наступных перадачах, і лепей я узгадаю якіх-небудзь жанчын-пісьменніц, тым больш, што іх на Падляшшы таксама не бракавала, хаця яны мусілі паралельна з актывізмам глядзець дзяцей, гатаваць ежу, дапамагаць бацькам у вёсцы, пакуль мужчыны-пісьменнікі займаліся творчасцю і барацьбой за правы. Напрыклад, Надзея Артымовіч, паэтка і перакладчыца з Бельска-Падляшскага. Многія з яе вершаў датычаць працэсу духоўнай адаптацыі асобаў, якія ва ўмовах індустрыялізацыі апынуліся ў віры жыцця вялікіх гарадоў, хаця самі яны можа і з вёскі. І паэтка асэнсоўвае гэта, пазбягаючы такога плыткага сентыменталізму і настальгіі па адыходзячай традыцыйнай вёсцы, а гэта такія, не ведаю, індустрыяльныя творы індустрыяльнай жа эпохі. Я для сябе прыдумала такую метафору, што яе паэзія гэта шмат у чым такі фільм «Белыя росы», толькі без рускіх актораў у галоўных ралях. Або, напрыклад, мая улюбёная Міра Лукша, пісьменніца, паэтка, журналістка і перакладчыца з Гайнаўкі. Яна аўтарка ў прыватнасці дзіцячай літаратуры, напрыклад, кніжак «Дзяўчынка і хмарка», «Спеў дрэў» ці «Гражынка і грак». Дарэчы, да пытання ідэнтычнасці і перапісу насельніцтва. У праграме «Ідэя X» у 2019 годзе спадарня Міраслава, Міраслава, расказвала гісторыю, як да яе прыйшла перапісчыца, але чамусьці не задала ніводнага пытання пра нацыянальнасць і пра родную мову. Міра ў яе запытваецца, а чаму вы не пытаецеся пра нацыянальнасць і родную мову? Перапісчыца кажа, а што тут запытвацца, я ўжо 3 старонкі ўсім это пазапаўняла, і ўсім напісала, што ўсе палякі, ўсіх родная мова польская. То Міры давялося з ёй пасварыцца, каб яна выправіла. А уявіце, колькі людзей у такіх выпадках не сварацца, або яны ўвогуле не ведаюць, што іх зараз мусіць запытацца пра іх мову родную і нацыянальную ідэнтычнасць. Вось адсюль 23 000. Ганна Кондратюк з гміны Нараў. Адзіная з усіх падляшскіх аўтараў пераможца літаратурнай прэміі «Гідройце». Дарэчы, пра прэмію «Гідройце» ёсць
праўкрасная кніжка спадара Паўла Антіпова, і я спадзяюся, яна хутка будзе перавыдадзеная, таму што апошні раз, калі яе перачытвала, я смяялася ў голас. Паказвае нашу беларускую супольнасць як нельга лепей, але вернемся да падляшскай супольнасці. Ганна Кандрацюк, як журналістка тыднёвіка беларусаў Польшчы Ніва, з 1990-х гадоў здзяйсняе рэпарцёрскія падарожжы па Беласточчыне. І паводле журналісткі кніжка, за якую яна ўласна атрымала прэмію, гэта пра жыхароў-жыхарак Белавежскай пушчы і ваколіц, гэта ўласна падарожжы праз час і прастору. Дарэчы, хто ведае, дзе гэту кніжку можна раздабыць, напішыце, не веду, недзе ў каментарах, на Ютубе, у тэлеграм-канале Літрадыё. Вельмі хочацца пачытаць. З нашай беларускай літаратурай, ведаеце, заўсёды такая праблема, пайдзі знайдзі тую кніжку. Дык вось, гэта ўсё былі аўтары і аўтаркі, якія пішуць на літаратурнай беларускай, але ёсць яшчэ, напрыклад, Віктар Стахвюк, дарэчы, былы дырэктар радыё «Рацыя», які піша кнігі падляшскай мовай, як сам называе гэты падляшскі дыялект беларускай мовы. І таксама паэтка Зоя Сачко таксама піша падляшскім дыялектам ці мовай, будзем разбірацца. Ёсць яшчэ літаратар і літаратарка Юрый Гаўрылюк і Юстына Каралько, якія таксама, акрамя ўсяго астатняга, пішуць на падляшскіх дыялектах, але ёсць нюанс. Мову іх апавяданняў звычайна акрэсляюць як украінскую. Як я і казала раней, падзел на мовы справа хутчэй палітычная, чым лінгвістычная, таму што яны мала чым адрозніваюцца ад мовы людзей, якія лічаць сябе беларусамі і называюць сваю мову беларускай. Не магу з гэтай нагоды не ўзгадаць Яна Максімюка, які стварыў кадыфікацыю падляшскай мовы. Ян Максімюк – журналіст, пісьменнік, перакладчык. Магчыма, дарэчы, вы яго чулі на Радыё Свабода і на другіх экстрэміскіх ныне рэсурсах. Ян Максімюк мае цэлы сайт «Своя.орг», дзе публікуе творы, артыкулы і пераклады на падляшскай мове. А таксама ён падрабязна распісаў граматычныя, фанетычныя, лексічныя асаблівасці падляшскай мовы. Ён дакладна лічыць падляшскую гаворку мову што-кольвек мовай, тым часам як наш Віктар Стахвюк лічыць падляшскую мову менавіта дыялектам беларускай. Так шмат пытанняў, так мала адказаў. На падляшскай мове, акрамя, уласна, Яна Максімюка, пішуць, напрыклад, яшчэ Галіна Максімюк, Барбара Гуральчук і Ася Кандрацюк. І, канешне, ёсць аўтары і аўтаркі, якія ідэнтыфікуюць сябе як беларусу і беларуса, калі пішуць па-польску. Напрыклад, ужо ўзгаданая тут 3 разы мая улюбёная журналістка і пісьменніца Анета Прымака-Онішк напісала 2 кнігі, прынамсі цалкам на беларускім матэрыяле, але па-польску. Першая кніга «Беженство 1915. Запомняны уходźcy». Гэта я зараз добра прачытала 1915 замест 1915 рок. «Беженство 1915. Забытыя уцекачы». Дарэчы, Байфейта паставіў спектакль па гэтай кнізе, і калі вам недзе трапіцца абвестка, то я лічу, трэба ісці абавязкова. Другая кніга – гэта «Камяні мусілі паляцець», кніга, якую я не спыняюся рэкламаваць, асабліва з улікам таго, што яна нядаўна выйшла у беларускім перакладзе у выдавецтве «Камунікат». І я думаю, што без гэтай кнігі ўвогуле будзе складана зразумець падляшскую літаратуру, і шмат у чым цяжка зразумець і нашу ўласную гісторыю, як не дзіўна. Але пра гэтую кнігу ў наступных праграмах. Пагаворым пакуль пра беларускае літаратурнае аб'яднанне «Белавежа» і тыднёвік «Ніва». Там гуртуюцца падляшскія творцы. Што ж гэта за супольнасці такія? Беларускамоўны тыднёвік «Ніва» пачаў рэгулярна выходзіць у Беластоку ў сакавіку 1956 года. Гэта быў такі час палітычнай адлігі адноснай у Польскай Рэпубліцы Народовай, калі ўлады дазволілі стварэнне арганізацыі нацыянальных меншасцяў. Пры тым, што з 1945 года яны дэкларавалі, што яны ствараюць монанацыянальную дзяржаву. Ну, вось, у 56-м штосьці змянілася. Карацей, было створана беларускае грамадска-культурнае таварыства, а «Ніва» стала яго беларускамоўным друкаваным органам, часопісам. Першым галоўным рэдактарам стаў Георгій Валкавыцкі, які кіраваў газетай больш за 30 гадоў. Вось што асабліва тут важна. «Ніва» ад пачатку была не проста газетай пра беларусаў, а месцам, дзе беларуская мова Беласточчыны ўрэшце атрымала публічную функцыю, таму што да гэтага не было ніякага
тэлебачанне па-беларуску, радыё па-беларуску. Гэта вось была такая мова меншасці, якую выкарыстоўваюць у хаце, у вёсцы, у царкве, як вы ведаеце, служба ідзе на царкоўна-славянскай мове. То бок, урэшце, беларусы і беларускія атрымалі вось гэты папяровы доказ таго, што іх мова нармальная, хорошая, вартая пашаны і так далей. І ў 1950-е беларуская супольнасць рэгіёна яна была ў значнай ступені вясковая. Ведаеце, яшчэ і працэс індустрыялізацыі ён не набрал абароты. І газета мела сваю сетку корэспандэнтаў у вёсках, і гэту газету чыталі ў беларускіх школах, у бібліятэках, у дамах культуры. У 1960-е наклад даходзіў прыкладна да 10 000 асобнікаў. То бок, з улікам колькасці людзей, якія лічылі сябе беларусамі і беларускамі, каля 10% гэту газету дакладна чыталі. Для чалавека з беларускай вёскі гэта азначала нешта прынцыпова новае, то бок, мова, якую яны ўспрымалі як сваю, раптам існавала ў газеце, у літаратуры, у публічнай дыскусіі, і вакол рэдакцыі вельмі хутка пачала збірацца мясцовая беларуская інтэлігенцыя. З нібы ў розныя часы былі звязаны ўжо ўзгаданыя Сакрат Яновіч, Ян Чыквін, Віктор Швед, Алесь Барскі, таксама Владзімір Паўлючук, Олег Латышонак, Яўген Мірановіч, мастак Лявон Тарасевіч, якога ўсе называюць Лёнік Тарасевіч у гэтай мясцовасці і многія іншыя. І менавіта з Нівы нарадзілася згуртаванне беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц Белавежа. Справа ў том, што ў рэдакцыю пачалі дасылаць вершы і прозу маладых мясцовых беларусаў і беларусак, і галоўны рэдактар Ваўкавыцкі пачаў гуртаваць гэтых аўтараў, і 8 чэрвеня 1958 году ў Беластоку была створана беларускае літаратурнае аб'яднанне, якое пазней атрымала назву Белавежа. Сярод заснавальнікаў былі хто? Сакрат Яновіч, Ян Чыквін, Віктор Швед, а яшчэ Дмітрий Шатыловіч, Владзімір Гайдук, Яша Бурш, Вінцук Клубоўскі. Першым старшынём стаў Георгій Ваўкавыцкі. Ужо ў 1959 годзе выдалі першы калектыўны зборнік «Рунь». А ў самой Ніве рэгулярна з'явілася спецыяльная рубрыка, спецыяльная літаратурная старонка «Белавежа». І даследчыкі нават называюць Ніву своеасаблівым трамплінам для беларускіх пісьменнікаў і пісьменніц Беласточчыны, таму што дэбют у газеце перарастаў пасля ў шматгадовую працу «Белавежа». Але тут трэба разумець, што гэтыя часы не былі цалкам прыўкрасныя і шакаладныя для беларускай меншасці, таму што камуністычная Польшча не проста так дазволіла ім друкаваць нейкія штукі па-беларуску, дзейнічала цэнзура. Не ўсё, што заўгодна можна было надрукаваць у гэтай газеце. Акрамя таго, камуністычныя ўлады настойвалі, каб час ад часу прапіхваць туды сваю камуністычную прапаганду, ну і рабіць няма чаго. Людзі, якія рабілі тыднёвік Ніва, на гэта пагаджаліся. Дарэчы, сам Сакрат Яновіч ужо ў незалежнай Польшчы прызнаваўся ў тым, што ў тыя часы мусіў супрацоўнічаць з мясцовым аналагам КГБ. Такія былі часы. І калі казаць пра тое, чаму менавіта вакол выдавецтва і вакол часопіса гуртаваліся мясцовыя творцы, то гэта ўсё таму, што для беларускамоўнага аўтара ці аўтаркі ў Польшчы была даволі спецыфічная праблема. То бок чалавек, грамадзянін Польшчы, нарадзіўся ў Польшчы, ну, прынамсі на той тэрыторыі, якая зараз з'яўляецца польскай, але ў беларускай вёсцы, і ён хоча пісаць па-беларуску. Звычайна, вось у польскай літаратуры гэтая вся беларускамоўная гісторыя была маргіналізаваная. А літаратурныя інстытуцыі БСР знаходзіліся за дзяржаўнай мяжой, і не тое, каб іх можна было неяк дагрукацца, і не тое, каб яны імкнуліся неяк кагосьці друкаваць за мяжы. Таму Ніва дала такому творчаму чалавеку рэдакцыю, чытача, магчымасць дэбютаваць, а Белавежа — это супольнасць іншых пісьменнікаў і пісьменніц, і яна давала выдавецкую магчымасць і літаратурны статус не проста так. І таму атрымалася вельмі незвычайная з'ява, ну, насамрэч, у беларускай культуры шмат чаго незвычайнага, беларуская літаратура, якая развівалася не ў Беларусі, а ўнутры Польшчы. І хаця там быў увесь гэты камуністычны нагляд, гэта была зусім не тая літаратура, што ў БСР. Прычым, гэта ўсё не скончылася толькі на Сакраце Яновічы і Віктары Шведу. Гэты феномен не застаўся ў 50-х-60-х, пасля прыйшлі новыя аўтары і аўтаркі, Надзея Артэмовіч, Міра Лукша, Міхась Андрасюк,
І ўжо на пачатку 20-х гадоў у серыі «Бібліятэка была Белавежа» выйшла ўжо больш за 260 кніг. Там паэзія, проза, літаратуразнаўства. З 1998 года аб'яднанне выдае літаратурна-мастацкі і беларусазнаўчы часопіс «Тэрмапілы». Дарэчы, мне вельмі падабаецца тая назва, гэта як электрапілы, толькі тэрмапілы. І даследчыкі гавораць ужо як мінімум пра 4 пакаленні аўтараў і аўтарак Белавежы. Але тут важна разумець, што Белавежа гуртуе не ўсіх падляшскіх пісьменнікаў. Яе першасны крытэрый – гэта менавіта беларускамоўная літаратура ў Польшчы. У навучальных матэрыялах беларускай меншасці яе так і вызначаюць аб'яднанне беларускамоўных пісьменнікаў, пісьменніц, паэтаў, паэтак, якія жывуць і працуюць у Польшчы. Таму польскамоўны пісьменнік з Беластока аўтаматычна белавежцам не становіцца. І аўтары, якія абралі украінскую літаратурную ідэнтычнасць Падляшша і стварылі ўласнае культурнае асяроддзе, яны туды таксама не адносяцца. Таксама я не памятаю выпадкаў, каб у Белавежу ўступілі людзі, якія пераехалі з Беларусі ў Польшчу. Вось, і атрымліваецца, што існуе некалькі такіх паралельных літаратурных прастораў аднаго рэгіёна. Польскамоўная літаратура, беларускамоўная літаратура, падляшскамоўная літаратура, плюс яшчэ літаратура людзей, якія ў Польшчу пераехалі. Я думаю, такіх таксама не бракуе Беластоку. І гэта вельмі добра відаць на прыкладзе мовы па-свойму, вось гэта сама падляшская мова. Яе пачаў друкаваць часопіс з файнай назвай «Часопіс». Ён там увогуле друкуе творы і па-польску, і па-беларуску, і на мясцовых гаворках. І я лічу, што гэта праўкрасная ініцыятыва, таму што трэба не падзяляць і ўладарыць, а аб'ядноўвацца. З іншага боку, я не супраць таго, каб белавежцы не прымалі ў сваю суполку усякіх польскамоўных аўтараў. Ім і так ёсць куды прымкнуцца. Яшчэ адзін парадокс, што вот эта вот уся інтэлігенцкая тусоўка зарадзілася пры камуністах, але, як я ўжо і казала, усё гэта было пад наглядам, усё гэта было з унедроннымі агентамі і дазваляла у такіх лабараторных стерыльных умовах ствараць нейкі нацыянальны варушняк, які, калі што, супраць улады тая не пойдзе, таму што ўсё пад наглядам, усё пільна. Тым не менш, сёння на Беласточчыне існуе ўласная беларускамоўная літаратурная традыцыя. Яна існуе бесперапынна ўжо каля 70 гадоў. І мне падаецца, тут ёсць чым ганарыцца і чым цікавіцца. Напрыклад, у 2026 годзе Ніва акурат азначае сваё 70-годдзе, бо першы нумар выйшаў у сакавіку 1956. А выданне працягвае выходзіць далей. Узнікае пытанне, вось зараз-то не камуністычная Польшча, і быццам бы тут днёвіку Нівы няма засланых казачкоў і всякага гэтага партыйнага нагляду. А ці падтрымліваюць польскія ўлады лакальную культуру? Ну як вам сказаць? Па-першае, грошы на падтрыманне лакальнай культуры з дзяржаўнага бюджэту сапраўды выдаткоўваюцца. І ўсякія беларускія НКА, якія робяць звычайна мясцовыя актывісты і актывісткі, могуць падавацца на гранты, атрымоўваць іх пад свае праекты, а могуць падавацца і не атрымоўваць. Усё як з грантамі, пытанне застаецца адкрытым. Што тычыцца, напрыклад, той школьнай адукацыі, то ў Польшчы існуе роўна 0 школ з беларускай мовай навучання. Для прыкладу, у Вільні ёсць аж цэлая беларускамоўная гімназія, дзе ўсе прадметы выкладаюцца па-беларуску. А ў Польшчы максімум, што можна атрымаць, гэта 3 дадатковыя заняткі на тыдзень, дзе дзецям будуць выкладаць беларускую мову і літаратуру. Штосьці мне гэта, дарэчы, нагадвае. Беларускамоўныя школы, беларускія школы з рускай мовай навучання, пэўна. Але пры гэтым у Беларусі ў рускамоўных школах беларускай мовы і літаратура гэта, прынамсі, абавязковыя прадметы, а ў польскіх школах бацькі могуць абіраць, ці будуць іх дзеці хадзіць на урокі роднай мовы, ці не будуць. Карацей, намінальная падтрымка як бы ёсць, але можна было б значна лепей. Акрамя таго, мясцовым актывістам і актывісткам даводзіцца вельмі шмат паваяваць, каб атрымаць штосьці ад уладаў. Напрыклад, каб зрабіць кірылічныя ўказальнікі, у гміне Орля сышло, напэўна, каля 10 год з таго, што мне апавядалі, з таго, што я памятаю. І тут ёсць акурат вялізны нюанс. Часта нейкія ініцыятывы так доўга чакаюць рэалізацыі, што за гэты час усе мясцовыя беларусы і беларускі могуць памерці, раз'ехацца, апалячыцца, і вялікае пытанне, наколькі гэта ўсё ўвогуле карысна і эфектыўна, і каму яму ўсё патрэбна. Таму, калі вы пагаворыце з мясцовымі беларускімі актывістамі і актывісткамі, ну, добра, я пагавару, магчыма, нават у межах гэтай праграмы,
вы шмат цікавага пачуеце і пра мясцовыя ўлады, і пра сталічныя ўлады, і пра дыскрымінацыю мясцовага насельніцтва. Гэта я вам магу гарантаваць. Калі мы з вами пагаворым пра самыя вядомыя падляшскія творы ў гісторыі і цяпер, то я б хацела назваць такога Мікалая Андрэевіча Янчука, 1859 года нараджэння. Штосьці у мяне з гэтымі датамі нейкія прабуксоўкі. Ён быў этнографам, фалькларыстам, літаратуразнаўцам, музычным этнографам, кім ён яшчэ быў пісьменнікам уласна. Ён паходзіў з гістарычнага Падляшша, з такой корніцы, ёсць такая старакорніца ля лосіцаў, заможнай сялянскай сям'і. І гэта акурат тая зона, дзе пераплятаюцца усе гэтыя ўсходнеславянскія, то бок беларускія, украінскія, падляшскія і польскія элементы культуры. Ён перадусім быў этнографам і вывучаў, што б вы думалі, этнаграфію, але ён напісаў не што-небудзь, а прям верш, прысвечаны Янку Купалу. Згодна з мясцовай граматыкай называецца верш «Янкові купалі, але не Купалові», што цікава. Спрабую зачытаць, хаця гэта на падляшскай мове, таму калі буду чытаць неправільна, прабачце. «Я не бачив тебе, браті, нігде в жичу боку, але душу твою бачу і ціню високо». Ось така цікава мова. Бачите, не беларуская, не украінская, падляшская мова. І там яшчэ ёсць такі пасаж, што, маўляў, Падляшша і Беларусь гэта там дзве сястры ці два органы аднаго цела, то бок мы разам і ўсё астатняе. Калі казаць пра трошкі менш вядомыя, а дарма, дарэчы, падляшскія творы, то я тут трохі ў замяшальніцтве, таму што я не ведаю, як азначыць літаратуру, пра якое зараз збіраюся расказаць. Ёсць такое выдавецтва «Пачны бурят». І яны выдаюць кніжкі вось, у шырокім сэнсе пра культуру падляшскага воеводства. То бок там будуць нейкія падарожнікі, спадарожнікі пра Пушчу, пра Белавежскую, пра Кнашевіцкую, пра Аўгустоўскі канал, вот, пра ўсю гэтую лакацыю. Таксама у іх ёсць нейкія зборнікі запісанага фальклору, але запісанага і хутчэй ужо літаратурна апрацаванага. І фальклор гэта збольшага, ну вось пра нашу ўсходнеславянскую культуру, наколькі я паспела разабрацца, і хутчэй гэта ўсё праваслаўныя людзі такое расказваюць аўтарам і аўтаркам, якія ходзяць і гэты увесь фальклор цудоўна запісваюць. Але я не ведаю, як ідэнтыфікуюць сябе гэтыя аўтары і аўтаркі, і гэтыя супрацоўнікі выдавецтва, і ці яны неяк звязаныя з беларускасцю вось на ўзроўні ўласнай ідэнтычнасці. Таму як бы не ведаю, не рабіла даследаванне на гэты конт, магчыма, і трэба. Таму калі раптам вы ведаеце кагосьці, хто працуе ў гэтым выдавецтве і хто пагадзіцца са мной паразмаўляць, напішыце, калі ласка, буду радая. І на завяршэнне давайте разбярэмся, навошта мы у прынцыпе ўзяліся размаўляць пра падляшскую літаратуру. Разумееце, у нас у беларускай літаратуры даволі шмат аўтараў і аўтарак, ад якіх мы адмовіліся, таму што яны недастаткова беларускія, кшталту Міцкевіч, ну ладно, ён ж там па-польску пісаў, хай будзе польскі паэт. Добра, што ад Алексіевіч не адмовіліся, і то дзякаваць Богу. Ведаеце, мне падаецца, што іншыя нацыі сабе праўласцілі якога-небудзь славянафіла Дастаеўскага, таму што ён з беларускага шляхецкага роду, а мы ўсе ўсім раздаем. Але не варта. Трэба наадварот прыцягваць, дадаваць у літаратурны канон. Наш літаратурны канон ад гэтага курс дакладна не стане, будзе толькі больш багатым і разнастайным. Я зараз чамусьці падумала пра якога-небудзь Набокава. Ну, рускія ж ад яго не адмовіліся, таму што ён эмігрант і пісаў шмат па-ангельску, пасля сам сябе перакладаў на рускую. Ну ладно, гэта адна справа. Другая справа, што ў мяне ёсць пэўнае пачуццё віны і сораму, таму што я асабіста ніяк не падтрымлівала людзей, якім адназначна у культурніцкім сэнсе горш, чым мне, беларусак і беларусаў Падляшша, то бок ускрываем усе карты. Я таксама трошкі адтуль. Я ўвогуле з Бераставіцы, вось ведаеце, найдзіце на мапе пункт пропуска Баброўнікі і Бераставіца, вось я адтуль, то бок мне да Гродна было 60 кіламетраў, да Беластока 60 кіламетраў. Я калі туды прыязджаю, мяне прымаюць абсалютна за сваю, таму што
у нас, значыць, гэтая гродзенска-баранавіцкая група гаворак, я так і размаўляю з тымі самымі акцэнтамі і з тымі самымі фішкамі. Я добра разумею ўсю гэтую гісторыю з памежжам, з беларуска-каталіцка-габрэйскімі адносінамі, але я, канешне, ведала, што ёсць на Падляшшы побач з мяжой беларусы і беларускія праваслаўныя, таксама як вось у нас ёсць там каталіцкія польскія вёскі, такі па іншы бок мяжы мусяць быць беларускія праваслаўныя. Але я ніколі не цікавілася іх творчасцю, іх, уласна, літаратурнай творчасцю. Максімум, што я ведала, гэта што там наш дом культуры паехаў у Супрацель, і ў іх там таксама дом культуры, і там ёсць кшталту нейкі беларускі осяродак песні і танца, ці гэта ўвогуле не там, а ў гарадку, не памятаю па шчырасці. Вось на гэтым мае веды скончваліся. І калі я прыехала ў Польшчу і даведалася, што існуе такі непачаты пласт працы і вялікая колькасць людзей, якія займаліся прыблізна тым жа, чым і мы, прасоўваннем беларушчыны, прасоўваннем беларускай мовы, толькі яны гэта рабілі ва ўмовах, калі яны былі дыскрымінуемай меншасцю афіцыйна, і ва ўмовах, калі не было на што абаперціся, таму што лагічна чакаць якой-ніякой дапамогі, не ведаю, там, ад беларускай амбасады. Штосьці беларуская амбасада, канешне, рабіла. Напрыклад, прывозіла ўсякія гэтыя псеўдафальклорныя калектывы. Абмяняйцеся досведам, перастаньце спяваць сапраўдныя традыцыйныя песні, спявайце, не ведаю, што саладуху. Нейкія там міні-праекцікі з якім-небудзь беларускім музеем у Гайнаўцы яны ўсё-такі муцілі. Але, канешне, гэта не тое, чаго б хацелася даць і чым хацелася падзяліцца з беларусамі і беларускамі Падляшша. Я, канешне, разумею, што у нас, у прынцыпе, там на культуру выдаткоўвалася 2% дзяржаўнага бюджэту, і тут як бы сваім бы даць, і то не давалі. А тут нейкія падляшскія беларусы і беларускія, але сапраўды ёсць трошкі нейкае пачуццё віны. І я там ужо шмат пахадзіла, паездзіла, я даведалася, наколькі там шмат крутых, класных, прекрасных людзей, актывістаў-актывістак, культурніцкіх актывістаў-актывістак, журналістаў-журналістак, пісьменнікаў-пісьменніц. І хочацца пра гэта ўсё расказваць і размаўляць з імі. У прынцыпе, гэта прывілей журналісткі, можна размаўляць з хорошымі людзьмі, і табе яшчэ за гэта ад часу да часу плаціць. На гэтым, я думаю, можна скончыць першае выданне нашай перадачы. Я буду вельмі радая, калі вы паставіце лайкі, калі у вас ёсць такая магчымасць, напішыце каментары на YouTube, тэлеграм-канале, дзе заўгодна. І увогуле раскажаце, як вам гэта ідэя. Можа, вы штосьці ведаеце з падляшскай літаратуры, пра што абавязкова трэба пагаварыць. І мы з вами пачуемся. Прывітанне, сабры. Што, наш доўгачаканы эфір у гэтыя выхадныя. Я вітаю ў гэтай студыі Даніла. А я вітаю Марыю і ўсіх вас. Прывітанне. Радыя, што вы да нас далучыліся. Пішыце каментары да гэтага эфіру, свае пытанні ў тэлеграм-канале Літрадыё альбо на Ютубе пад трансляцыяй, а таксама не забывайцеся, што можна заданаціць Літрадыё, падтрымаць, каб слухаць далей яшчэ такія файныя жывыя эфіры, а таксама тэматычныя праграмы. Так, што, Даніл, які ў нас на сёння план? Давай мы так акрэслім, таму што эфір у нас на 1,5 гадзіны, і хтосьці можа захоча сысці ў пэўны момант або вярнуцца, і мы так адразу раскажам, што мы плануем. Сёння у вас не атрымаецца перарваць эфір, сказаўшы, што трэба ісці на Алімпію, бо субота, планы крыху памяняліся. Што, мяркуем спачатку навіны, коратка, пра самае важнае на гэтым тыдні, а пазней пяройдзем да найважнейшай навіны гэтага году. Найважнейшай навіны беларускай культуры. Гэтага году, а можа быць дзесяцігоддзя і нават стагоддзя. Гэта альбом сумесны «Свет и Беней. К». І гэта не апошняя найважнейшая падзея ў нашым эфіры, таму што потым мы чакаем яшчэ госцю Лізу Лянкевіч, у якой адкрылася вельмі добрая выстава ў Мідспейс у Варшаве. Яна сама прыйдзе, ўсё гэта распавядзе і, магчыма, заахвоціць вас да таго, каб яе выставу наведаць. Што, тады пачнём. Якія ў вас асацыяцыі выклікае такая геаграфічная назва, як Свіслач? Мінск. У сэнсе не рака, а паселішча, горад. А Гродзенская вобласць?
Добра. Яшчэ я чакаў іншых адказаў, але ну вот беларусы сказалі б што-нибудь, можа быць, такі адукаваныя праз фіслаўскую Адукаваныя беларусы, заважце. Ласка, Даніэл. А такія нас слухаюць, спадзяюся. Штосьці сказалі пра гімназію, дзе вучыўся Кастусь Каліноўскі. Альбо, ну, зусім такая эліта інтэлектуальная сказала б, што там нарадзіўся Валянціна Кудовіч. Але Свіслач атрымала папросту шанец, żeby jakby адкупіцца, апраўдацца ад этой ўсёй змагаршчыны. І чарговы раз сёння Свіслач прымае бацькаву булку. Это мы працягваем традыцыю іўеўскага памідора і фестывалю агурка ў Шклове. Так. Там папросту апакрыфічная гісторыя пра тое, як вялікая асоба прыехала, пакаштавала булкі, гэтую булку назвалі бацькавай і ў яго разладзілі фэст. Так што хто ў Беларусі, запрашаю вас, ёсць яшчэ магчымасць даехаць да Свіслачы, там зробяць самы вялікі гліняны кубак для квасу, зладзяць футбольны матч паміж камандамі аблвыканкама і райвыканкама, а таксама там адбудзецца трактар булка-шоу. Што гэта, не пытайце. Дарэчы, пра іўеўскі памідор у беларускім інтэрнэце разгарнуліся дэбаты. Таму я лічу, што не прагадаў, выбраўшы тую падзею як вельмі важную для беларускага грамадства. Дэбаты экалагічнага характару? Экалагічнага, этычнага. Хтосьці казаў, што замала памідораў, хтосьці казаў, што ўвогуле не трэба іх кідаць, а хтосьці казаў, што неяк зашмат дасягненняў, бо там была выстава таксама нейкіх таматных гігантаў. Не ўсім спадабалася. А дарэчы, я ўвогуле хацеў пачаць з пытання, як вы пачуваецеся пасля паспяховага першага эфіру, ці адчуваеце вы ўжо сябе зоркай, і гэта не жарты. Вось у мінулым выпуску я вам расказаў пра тое, што беларускі фільм «Куцілы» будзе на венецыянскім кінафестывалі. І што вы думаеце, пасля нашага эфіру знайшоўся міжнародны дыстрыб'ютар, который будзе гэты фільм па ўсім свеце паказваць і яго папулярызаваць. Адчуваеце сілу нашага журналісцкага слова? Так, вось гэта ўплыў. Сапраўды. Я цяпер буду так вельмі рупліва ставіцца да выбару навін, таму што я адчуваю, што мы можам вырашыць лёс. Так што заклікаем таксама міжнародных прадзюсараў і кампаній далучыцца да таго, каб фільм і Юрыя Сямашкі таксама трапіў на вялікія экраны па ўсім свеце. Прывітанне, Юрый, калі вы нас слухаеце, то цёплыя пажаданні. Ну і далей да тэмы кіно. Кінастудыя «Беларусьфільм» пачала здымаць серыял пра беларускую міліцыю. Плануюць выпусціць 3 сезоны. Сюжэт закране падзей ад 1941 па 2020 год. Праект раскажа аб простых міліцыянтах, іх службе, сямейным жыцці і штодзённых праблемах. У мяне ўзнікае толькі адно пытанне, чаму серыял спыніцца на 2020 годзе. Здаецца, што самае цікавае там толькі пачынаецца ў жыцці беларускай міліцыі. Ну што ж, спадзяюся, мы таксама зможам паглядзець колькі серый, што будзе доступ, і мы зможам прааналізаваць гэты твор. Ну, але не ўсё так сумна. Насамрэч, ёсць і нешта сапраўды цікавае, вартае ўвагі ў Беларусі. Напрыклад, у Азярцы адбыўся першы дударскі фэст. Гэта вельмі файна, таму што культура беларускай дуды прэтэндуе на ўключэнне ў спіс нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКА. І ўвогуле я так паглядзеў фотаздымкі, пачытаў, паглядзеў відэа. Цудоўны фестываль, і дзякуй, што музей у Азярцы яго зладзіў. Ну і таксама андэграунд ратуе Беларусь, цудоўны пленэр у Друі з выдатным складам мастакоў, Марына Бацюкова і іншыя файныя людзі, якія застаюцца ў Беларусі, ствараюць выдатныя творы. Ну і таксама фестываль немога кіно у музеі Азгура, таксама ў Брэсце і Гродне. Вось будзе шлях цмока ў Бярэзінскім запаведніку, букіцы ў батанічным садзе. Так што я ніколі не любіў казаць пра выпаленую зямлю, і, дзякуй Богу, нешта там ды прабіваецца добрае. Яшчэ сур'ёзных навінаў. Польскі тэатральны часопіс «Раптулаш» прысвяціў нумар беларускаму тэатру тут, у Еўропе.
У гэтым часопісе можна знайсці тэкст Агнешкі Рамашэўскай пра гісторыю Беларусі і актуальную сітуацыю ў краіне, інтэрв'ю тэатразнаўцы Ірыны Лапо і рэцэнзію на яе кніжку пра вольных купалаўцаў, і таксама ў нумары агляд беларускай драматургіі, а таксама архіўнае інтэрв'ю з Алексеем Стрэльнікавым, які пайшоў жыцця ў 2022 годзе. І вельмі цікавы матэрыял, які прыцягнуў маю ўвагу, гэта нататкі пра жыццё акцёра ў эміграцыі. Малады акцёр, які вось дзеліцца сваімі праблемамі, перажываннямі, што яго турбуе, калі ён пераехаў і спрабуе пабудаваць сваё новае жыццё тут. Я хочу сказаць, што мы з Данілам, дарэчы, працавалі разам з Алексеем Стрэльнікавым, у сэнсе працавалі не непасрэдна узаемадзейнічаючы, але у адной установе, калі ён вёў праграму дыялогі пра культуру, так, і яшчэ ў яго паўгадзінкі была такая асобная праграма, і, канешне, гэта вельмі сумна і прыкра, што так усё здарылася. Вось. Так, мне таксама вельмі прыемна ўспаміны, таму што ўвогуле, колькі там было 18-19 гадоў, я у яго браў кароткае інтэрв'ю, ён таксама на журфаку выкладаў, і мне вельмі падабалася яго стаўленне, што прыйшоў нейкі гуўняш, і ён з ім размаўляе на роўных і дзеліцца ведамі. Гэта цудоўна, светлы чалавек. І апошняя навіна для вас з Беларусі. З'явіўся аўдыёгід Сцежкамі Адамовіча па глушы, пасёлку, дзе прайшло яго дзяцінства. Гісторыі праўдзівыя, успаміны, а таксама радкі з кніг Адамовіча гучыў Александр Жданович Маляваныч. І гэты гід правядзе праз 7 пунктаў. Пачынаецца маршрут каля арт-аб'екта прыпынак Адамовіча. Далей дарога вядзе па вуліцы імя пісьменніка да яго дому, да аптэкі, да цэнтра рамёстваў і да бюста творцы, а завяршаецца на яго магіле. І паслухаць гэты гід можна праз тэлеграм-бот, а пазней стане дасяжны яшчэ і мабільны дадатак. Так, вельмі класна. Я спрабавала загрузіць гэты тэлеграм-бот, і атрымліваецца там... гэта вельмі проста, вельмі лёгка. Проста ты вось з тых пунктаў, што Даніл пералічыў, ты проста выбіраеш нейкі адзін, і ён дае апісанне тэкставае, а таксама аўдыёфайл. Можна прачытаць, можна паслухаць. Вось, вельмі класны праект. Ну, гэта для нас, мігрантаў, калі вы ў Беларусі і, напрыклад, хочаце прыехаць, то вы так і па гэтым маршруце і пойдзеце сабе ад прыпынку. Вось вы, напрыклад, аўтобусам прыехалі, выйшлі і пайшлі так, як вас вядзе гід. Ну, альбо можете парушыць гэтую схему. Што важна, я б хацеў нагадаць, што стварае ўсё гэта ініцыятыва прыпынак Адамовіча. Яна паўстала ў 2018 годзе. І гэта быў сапраўды прарыў. Дзякуючы гэтай ініцыятыве з'явіўся першы ўвогуле помнік Алесю Адамовічу. На яго збіралі талакою грошы, таксама там нешта, там вялікую частку ахвяраваў Зісер, таксама ініцыятыву падтрымлівала Алексеевіч, якая называе Адамовіча адным са сваіх настаўнікаў. І вось гэты прыпынак, гэта ўвогуле першы праект гэтай ініцыятывы, яны папросту распісалі, зрабілі там партрэт, радкі з Адамовіча. Ну і гэта выдатна, калі у важнай мясціне з біяграфіі нейкага творцы ушаноўваюць яго памяць. Таксама яны зрабілі калісьці тэатралізаваную экскурсію. Таксама былі дыскусіі аб стварэнні музея Адамовіча ў аптэцы, дзе працавала яго маці. На жаль, нічога не атрымалася яшчэ, але вось нават пасля пераезду людзі, якія стварылі гэтую ініцыятыву, працягваюць сваю працу і нават на дыстанцыі спрабуюць неяк гэта ўсё працягнуць, і дзякую ім вялікі за гэта, і заклікаю ўсіх паслухаць аўдыёгід. У мяне ўсё, Марыя. Давайце вашы навіны, раскажыце. Пачакайце, а вы не хочаце сказаць пару слоў пра выставу Юры Шуста? Я хочу сказаць наступнае, што я на гэтую выставу спрабую трапіць вось ад першага тыдня, як яна працуе, але ніяк не магу дайсці. Але ведаю, што вы там былі і можаце падзяліцца сваімі ўражаннямі. Добра, давайте мы так і зробім. Я насамрэч не вельмі добра, можна сказаць, яе паглядзела. Я ведаю, што па ёй ёсць экскурсіі, дзе можна больш глыбока дазнацца.
пра тое, што там прадстаўлена. Пару слоў пра самога мастака. Значыць, ён вядомы тым, што выкарыстоўвае мультыдысцыплінарны падыход, і у яго часта можна ўбачыць і інсталяцыі, і графіку, і фота, і відэа. Дык вось выстава, якая зараз прадстаўлена ў варшаўскай галерэі Захента, мае назву «Жывіца». Вы ведаеце, што такое жывіца наогул? Так, і што самае цікавае, што па-польску і, напэўна, па-украінску таксама гэта будзе тое самае слово. Вось вельмі такі цікавае спалучэнне. Так, гэта такі агульнаславянскі зрэз. І вось самая вядомая інсталяцыя гэтай выставы, магчыма, вы бачылі нават на фотаздымках, гэта такія зрубленыя дрэвы, так, якія выпусцілі вось гэтую, яны пакрытыя вось гэтай жывіцай. То бок гэта такое рэчыва, якое яны выдзяляюць, каб загаіць свае раны такія, так? Калі іх зразаюць. Вось. І вядома, што такім чынам гэта такі супервобраз жывіцы. То бок гэта вобраз і нейкай абароны, якая закрывае рану, і жывіца яшчэ вядомая тым, што яна праз пэўны час ператвараецца ў бурштын. Для гэтага патрэбна вельмі шмат, там павінны прайсці мільёны гадоў, яна павінна трапіць у ваду, у бескіслароднае асяроддзе, і карацей, вось калі гэты бурштын праз мільёны гадоў ствараецца, то, як мы ведаем, розныя насякомыя рэчы, якія ў ім, яны захоўваюцца мільёны гадоў у амаль нязменным выглядзе. То бок это зноў-такі, это абсалютна фантастычнае такое рэчыва, якое валодае вось гэтую здольнасцю ствараць неўміручасць. І вось, значыць, шмат гэтаму прысвечана. На выставе можна ўбачыць нават карціны, якія ён зрабіў вось з гэтай жывіцы. То бок я не ведаю, як ён працаваў з гэтай тэхнікай, але некалькі карцін вось такіх было створана. Вельмі цікавае відэа, яно цягнецца, напэўна, хвілін 20. Я сядзела яго, глядзела, яно вельмі добра знятае, такое гіпнатычнае, пра то, як група людзей ідзе ў лес, яны там адзначаюць купалле, скачуць праз вогнішча, і потым вось гэтую жывіцу яны вараць на вогнішчы, потым апускаюць у ваду. Проста вельмі прыгожае відэа. Вось. І яшчэ значная частка гэтай выставы прысвечана такой тэме, якую, магчыма, найгорш зразумела. Вось вы, Даніл, калі сходзіце, то потым мне раскажаце. Гэта вось тое, як Шуст спрабуе пераасэнсаваць штучны інтэлект, як сумясціць, вось ён даследуе шмат прыроды, рытуальных дзеянняў, і ён спрабуе неяк супаставіць гэта з функцыямі штучнага інтэлекту, які як быццам бярэ на сябе функцыю калектыўнай памяці чалавецтва. То бок усе да яго звяртаюцца як да Бога, так усе жаданні яму свае выказваюць, ён назапашвае вось гэты масіў ведаў. Я не зусім, можа быць, не да канца зразумела, як гэта ўвасоблена у мастацкай форме канкрэтна на выставе, але вось я думаю, што калі вы захочаце завітаць, зможаце самі паглядзець і прааналізаваць гэта ўсё. Насамрэч, мне вось і бракавала такога аповеду, як ваш, таму што, прачытаўшы куратарскі тэкст, я неяк заблытаўся, і вось мне бракавала нейкай матывацыю рэшце. Вы крытыкуеце польскую куратарку Міхаліну Саблік. Даруйце, Міхаліна. Але сапраўды, вось я некалькі раз перачытаў гэты тэкст у сацыяльных сетках і на сайце Захенты, і нешта як бы не зразумеў. Як бы ці варта ўвогуле ісці, і ў мяне была адзіная матывацыя, што вось, па-першае, што гэта суайчыннік, па-другое, што як бы вось слава, што гэта такі класны, вельмі прасунуты інтэлектуальны мастак. І я збольшага увесь час сабе казаў, што вось трэба. А вось пасля вашых уражанняў, то мне ўжо і захацелася пайсці. Там яшчэ жывая елка ляжыць на ўсю галерэю. Вось, і, дарэчы, мяне ў апісанні, напэўна, гэта трошкі і выклікала нейкія сумневы, ці ісці, ці будзе гэта цікава, таму што вось у першым жа сказе пра тое, што гэта выстава, якая як бы разглядае стасункі
паміж як бы духоўнасцю чалавека і Я думаю, тэхналогія. гэта просто занадта складаны тэкст, так, але там канкрэтныя рэчы, якія выклікаюць канкрэтныя пачуцці, думкі, і думкі выклікаюцца, і сапраўды уздзеянне на пачуцці адбываецца, то бок вы можаце скласці ўласнае меркаванне. А мы, дарэчы, ўжо сыходзім на музычную паўзу, заставайцеся з намі, а зараз у нас у эфіры да нас далучаецца, калі ласка. Няўжо Сергей Пукст? Не. Вішнёвы торт? Танцует цвет
Ну што ж, пераходзім да другой часткі навінаў. У сераду 12 жніўня жыхары некаторых рэгіёнаў паўночнага паўшар'я назіралі рэдкую астранамічную з'яву, поўнае сонечнае зацьменне. Поўную фазу можна было ўбачыць у Іспаніі, Ісландыі і Грэнландыі. Мільёны людзей, у прыватнасці ў большасці краін Еўропы, назіралі частковую фазу зацьмення. Для жыхароў Еўропы гэта стала самым уражвальным зацьменнем амаль за 30 гадоў, з 1999 года. Наступнае сонечнае зацьменне адбудзецца праз год, 2 жніўня 2027. Даніил, я ведаю, вы гэтым разам не глядзелі, можа, ў наступным годзе? Я ніколі не гляджу. Для мяне гэта нешта з разраду футбольных матчаў альбо вось канцэртаў на стадыёне нарадовым. Я ўвогуле не разумею, мне вось дастаткова ўбачыць некалькі фотаздымкаў у інстаграме, сказаць, ну, круто. І далей сабе жыць. І я ўвогуле пра гэта даведваюся ўжо постфактум. Не ведаю, вось чамусьці мяне ўвогуле не чаруе ані зорнае неба, ані зацьменні. Даруйце, калі ласка. Гаррі Поттера нават не глядзеў. Я вам хочу сказаць, што это прикольная часам мажлівасць патусіць, таму што вось у Варшаве людзі збіраліся вось на такіх узгорках, на Шчанславіцкай горцы, на Умачыдле тут. Яны проста збіраюцца і разам бавяць час, бо гэта такое калектыўнае перажыванне. Калі вы раптам захочаце проста далучыцца, то... Ну вось так, я, дарэчы, пра гэта не думаў, як пра нагоду для тусоўкі, для нейкага канекту, для будавання супольнасці, лакальнай і не толькі. Вось гэта цікавая перспектыва. Можа, на наступным разам далучуся. Так. Вы ўжо казалі пра кіно, але я таксама, звяртаючыся да развіцця кіно ў Беларусі, як аказалася, 4 праекты перамаглі ў конкурсе сцэнарыю для вытворчасці гульнявых фільмаў у 2027-2028 годах на кінастудыі «Беларусьфільм». Пра гэта Белта расказаў гендырэктар кінастудыі Дмітрый Сямёнаў яшчэ 26 ліпеня. Прычым на конкурс сцэнарыю было пададзена 250 заявак. Я, напрыклад, не ведала, што ў нас так добра развіваецца кіно. Ну, вось жарты жартамі, але вось ён кажа, што ў другі этап прайшло 16 сцэнарыяў, і потым выбралі 4. Вось іх назвы па слядах белай маланкі Александра Шышова, Ванькіна лета Андрэя Бурыма, Вужовая карона Маі Ветравай і Кумаха Дэман восень Вячеслава Яфрэмова. З таго, што я бачу па назвах, гэта нейкая такая зварот да этнічных нейкіх такіх міфалагічных персонажаў, таму што такое адчуванне, што толькі да гэтага і можна звярнуцца. Ну, яны даўно насамрэч палявалі, ці хацелі, казалі пра тое, што трэба вось нешта здымаць сямейнае і для дзяцей юнацтва. Яны вельмі шкадуюць па у двукосе страчаных традыцыях дзіцячага кіно «Беларусьфільма», вось таму што Бураціна знялі, і вось яны тым Бураціна дагэтуль ганарацца, і вот хацелася зрабіць штосьці такое для юнацкай дзіцячай аўдыторыі. І ну хіба такія нейкія фантастычныя, містычныя гісторыі гэта выдатны выбар. Паглядзім, што атрымаецца. І дадам яшчэ, што ўжо ў працы на «Беларусьфільме» карціна паводле афганскай шкатулкі Федарэнкі здымае Кірыл Халецкі, агулам як бы даволі таленавіты класны хлопец. І таленавіты пісьменнік. Я подумаў, што пра Кірыла Халецкага. Не буду спрачацца. Паглядзім, што атрымаецца. Ну так. У Лошадскім парку аднаўляюць млын і капліцу. Гэтым займаецца дзяржаўнае прадпрыемства «Мінская спадчына», якая займаецца рэканструкцыяй, рэстаўрацыяй гістарычнага цэнтра Мінска. Нагадаю таксама, што сёння на месцы гэтых гістарычных славутасцей проста руіны, таму рэстаўратарам ёсць над чым папрацаваць. У будучым будынку млына наведвальнікі змогуць пазнаёміцца з працай сапраўднага млыннага механізму, убачыць, як пякуць каравай. Ад капліцы 18 стагоддзя захаваліся толькі 2 фрагменты сцен фасадаў працягласцю каля 13 метраў. Аблічча капліцы будуць аднаўляць на аснове акварэльнага пейзажу Юзефа Пешкі. Юзеф Пешка гэта такі польскі і беларускі мастак 18-19 стагоддзяў. Ён нарадзіўся ў Кракаве, але значную частку свайго жыцця пражыў на беларускіх землях і нават быў прыдворным мастаком Міхаіла Радзівіла ў Нясвіжы. Пакінуў пасля сябе каштоўныя акварэльныя і тушавыя малюнкі з відамі беларускіх гарадоў. Яго работы лічацца важнай гістарычнай крыніцай для вывучэння архітэктуры Беларусі 18-19 стагоддзяў.
Таксама добрая навіна. На жаль, там, дзе аднавілі адзін будынак, 10 развалілася. Дзякуючы тэлеграм-каналу «Спадчына» мы можам сачыць за гэтым у рэжыме рэальнага часу. Але выдатна і вельмі люблю увогуле тыя мясціны. Мне было далёка ездзіць, калі я жыў у Мінску. Літаральна можна палічыць на пальцах адной рукі, колькі разоў туды з'ездзіў, але полюбіў адразу, рабіў нават праграму пра Лошыцу. І што цікава, як была адноўлена сама сядзіба, галоўны гэты сядзібны дом, над ім працавала майстэрня выдатнага нашага мастака Сарокі, Фёдор Сарока, і яны аднавілі некалькі дзясяткаў гэтых распісных столяў, і гэта, мне падаецца, выдатны прыклад працы са спадчынай, бо ў іх такі падыход, можа быць, ён ужо ўкараніўся ў Беларусі, але раней да яго так ставіліся са скепсісам. Гэта значыць, што не даваць зашмат волі фантазіі, а як бы дакладна аддзяляць, што засталося, гэта захаваць і прэзентаваць, а тое, што мы дабудавалі ў сваёй галаве там, на падставе нейкіх гістарычных матэрыялаў, аддзяліць. Гэта таксама можна пабачыць выдатна на прыкладзе Свята-Петрапаўлаўскай царквы на Немізе, дзе таксама працавала іх майстэрня вось пад кіраўніцтвам Фёдора Сарокі. Там рабілі, так? Так, гэта цудоўны калектыў, які вось робіць так, як трэба, так, як робіцца у Еўропе часта. Цудоўны прыклад, і вось іх такі дэвіз «Міражы і зандажы». Здаецца, так называецца. То бок іх задача вось па маленькім гэтым зандажы, па тых крыніцах адбудаваць цэлую гэтую карціну, але так, вось не рабіць гэты штучны нейкі фанцік, а дакладна вось паказаць. Гэта вот арыгінал, а гэта мы даследавалі, дадалі крыху фантазіі і аднавілі. Паказаць як бы часавыя пласты. То бок паказаць, што вось гэта тое, што было даўно, а гэта тое, што сучаснае. То бок не рабіць выгляд, як быццам мы узнаўляем будынак там 18 стагоддзя і такі псеўдабудынак, а паказаць, што вось тут гэта такога часу, вось усю гэтую паліфанію часавых пластоў паказаць, не хаваць яе. Таму мы бачым вось гэтыя нейкія фрагменты гэтых цагляных кладак, так? Ну, Басталі яны займаюцца, наколькі я ведаю, вось менавіта вот гэтым насценным жывапісам, то бок інтэр'еры. І трэба павучыцца, і ўвогуле трэба ведаць, што ёсць такія людзі, ось як Фёдор Сарока, яго іх настаўнік Хадыка. Вось гэта тыя людзі, якія рабілі і робяць цуды, дзякуй ім. І спадзяюся, што з такім жа клопатам, з такой жа увагай вось будуць працы і на чарговых будынках у Лошыцкім парку. Там сказана, што замоўца мінская спадчына, яны, магчыма, потым перанакіруюць, я просто не ведаю, то бок, магчыма, яны перанакіруюць. Пабачым. Добра. Выйшаў у канцы ліпеня другі выпуск ужо другога сезона падкаста Open Музей. Гэта такі беларускі незалежны праект, які даследуе сучаснае мастацтва. Можна сказаць, калегі, так? Значыць, госці выпуска Ірына Сухі і Дмітрый Строцаў. Ірына Сухі сёння вядомая як беларуская экаактывістка, Дмітрый Строцаў як беларускі паэт. У гэтым падкасце яны расказваюць пра канец 80-х, 90-е гады ў Мінску, а дакладней пра аб'яднанне беларускі клімат, якое было звязанае з рок-музыкай і фатаграфіяй. Шчыра кажучы, сапраўды вельмі пазнавальны і цікавы падкаст, з якога можна шмат чаго даведацца, і што не на пустым месцы ўсё з'яўляецца і з'яўлялася ў мінскім мастацтве. Вось такая ў іх жывая размова пра сяброўства і то, як яны самаарганізоўваліся і стваралі нейкія рэчы па-за межамі інстытуцый. Часам нават вельмі такія, я думаю, нават у нашай маладосці такіх гісторый, канешне, карацей, раю паслухаць усім, хто цікавіцца мастацтвам і проста нават беларускай гісторыяй. Яшчэ адна навіна. У газеце «Літаратурная Беларусь», якая, дарэчы, даступная онлайн, яе можна проста спампаваць, за ліпень апублікаванае эсэ Андрэя Федарэнкі пра Янку Брыля. Гэта эсэ выклікала захапленне ў шматлікіх пісьменнікаў старэйшага пакалення ў Фэйсбуку, але, шчыра кажучы,
Яно сапраўды вартае, і шмат з яго могуць узяць нават і сучасныя пісьменнікі маладыя. Як вядома, Ян Кабрыль — гэта майстар кароткай прозы, такіх абразкоў, такога аптымістычнага настрою, такіх даволі гуманістычных. Але вось гэтая яго форма, абразкі, яна шмат каго, як бы, можа быць, накіроўвала на думкі пра тое, што яго талент не такі ўжо, не ведаю. Што яго пераацэнілі? Як быццам ён заўсёды не дацягваў да эпічнай формы, то бок кожны круты пісьменнік мусіць напісаць такі вялікі твор. Ён заўсёды пісаў вось гэтыя абразкі. І вось Андрэй Федарэнка намагаецца зразумець таямніцу брыля. Робіць ён гэта такім чынам, што ён бярэ яго кніжку з людзьмі і сам-насам. Гэта зборнік брыля складзены па прынцыпе дзённіка, што, дарэчы, вельмі адпавядае шматлікім выданням «Мяне няма», хачу звярнуць увагу, які ахоплівае нататкі з 96 па 2003 год. І вось Федарэнка перачытвае гэтую кнігу і дзеліцца сваімі ўражаннямі ад гэтых перачытванняў. Першы раз ён прачытвае, калі яму 40+, Федарэнку. Потым наступны раз ён бярэцца за гэтую кнігу ўжо праз 8 гадоў, і наступны раз яшчэ праз 15. То бок, калі ён перачытвае трэці раз, яму ўжо 60+, то бок цяпер. І вось Федарэнка дзеліцца сваімі назіраннямі. Уласна, увесь гэты час ён спрабуе адшукаць нейкі стрыжань, ці аб'ядноўвае гэтыя абразкі штосьці. Першы раз ён гэтага не знаходзіць, але ён бачыць брыля як гумарыста, аптыміста, ўсё астатняе. Калі ён перачытвае другі раз, яму раптоўна адкрываецца іншы брыль, ён бачыць зусім іншае, ён бачыць, колькі там самаедства, крытыкі да сябе і, магчыма, песімізму. І вось трэці раз ён нарэшце знаходзіць, і я не буду спойлерыць, што, але ён знаходзіць пэўны ключ да гэтага тэкста і дзеліцца з намі сваёй высновай, што мяняецца не толькі тэкст, а мяняемся мы самі, тыя, якія чытаем. І таму выснова прыгожая, філасофская і заўсёды актуальная. Калі вы хочаце прачытаць гэта эсэ, то можаце проста спампаваць гэты нумар літаратурнай Беларуся. Што думаеце? Цудоўная выснова Андрэя Федарэнкі, шчыра кажучы. Так, сапраўды, што любы твор мастацтва, неважна, гэта слова, ці гэта выява, ці нешта іншае, заўсёды той, хто спажывае гэта, ён ёсць суаўтарам. І тое, што ён там расчытае, гэта залежыць ад яго досведу, ад таго, колькі ён гадоў ўжо пражыў, пра што ён прайшоў, і ў якім і ці ў гуморы ён у гэтай хвілі знаходзіцца. То бок я б вось, напэўна, пачытаў эсэ Федарэнкі вось да месца, дзе ён прыходзіць да высноў. Вы пачыталі эсэ Федарэнкі зараз, прачыталі б яго праз 8 год і праз 15. Добра, таксама добрая ідэя. Добра, брытанскае выдавецтва Bloomsbury Publishing выпусціла кнігу Марыо Варгаса Льёса «Alive», маштабная біяграфія перуанскага пісьменніка і лаўрэата Нобелеўскай прэміі па літаратуры, напісаная літаратуразнаўцам Джеральдам Мартинам. Аб'ём кнігі больш за 800 сторонак. Значыць, гэтая біяграфія заснаваная на доступе да прыватных архіваў і дакументаў. Рэч у тым, што Мартин пазнакоміўся з пісьменнікам і кантактаваў з ім некалькі дзесяцігоддзяў. То бок ён не проста складаў там па нейкіх звестках у газетах, так, ён асабіста кансультаваўся, ён атрымліваў доступ да унікальных матэрыялаў, да якіх ніхто іншы не мог атрымаць. У гэтай кнізе асобная ўвага нададзеная палітычнай эвалюцыі пісьменніка ад яго ранніх сацыялістычных поглядаў да лібералізму і падтрымкі неліберальнай палітыкі Рональда Рэйгана і Маргарет Тэтчер. Таксама Мартин разглядае палітычную кар'еру Льёсы, яго няўдалую кампанію на прэзідэнцкіх выбарах у Перу ў 1990 годзе, асабістае жыццё і знакаміты канфлікт з Гарсія Маркесам, які ў 76 годзе скончыўся бойкай. Трэба таксама адзначыць, што раней Джеральд Мартин напісаў біяграфію Маркеса, выпушчаную ў 2008 годзе, якая атрымала шырокае прызнанне. Таму, калі ласка, калі вас цікавяць лацінаамерыканскія пісьменнікі, лацінаамерыканскія творцы, думаю, што гэта добрае выданне.
І апошняе. Тэатр імя Ванды Семяшковай у Жэшуве абвясціў прыём заявак на 20-е міжнароднае біенале тэатральнага плаката. Да ўдзелу запрашаюць прафесійных мастакоў і дызайнераў, студэнтаў, тэатры і розныя мастацкія інстытуцыі. На конкурс можна падаць плакаты, створаныя ў 2024-2026 годах і звязаныя з тэатрам, операй, перформансам або тэатральнымі падзеямі. На першым этапе працы прымаюць у электронным выглядзе. Журы адбярэ да 90 плакатаў, якія пакажуць на выставе. 8 верасня дэдлайн электроннай падачы заявак. Калі ласка, калі у вас ёсць тэатральныя плакаты, падавайцеся, бо гэта міжнароднае біенале. Так, і мы заходзім на музычную паузу зноў. Даніил, у нас ёсць каментары. Так, ёсць каментары ад галоўнага рэдактара Літрадыё. Пытанняў няма. Задавайце, калі ласка. Свае пытанні вы можаце пакінуць у каментарах у тэлеграм-канале Літрадыё альбо на Ютубе, а таксама нагадую, што можаце заданаціць Літрадыё. Слухаем песню. Звяртаемся нарэшце да музыкі і канкрэтна да альбома «Карова белая», які толькі што выйшаў. Напэўна, на пачатку агульная інфармацыя. Света Бень, аўтарка тэкстаў і мелодый, матываў. Женя Кучмей на .к гэта тэхнічная частка, аранжыроўкі, выбар таго, як гучыць музыка, часам бэк-вакал. Як вядома, Женя жыве пад Беластокам, Света ў Берліне, таму, каб запісаць альбом, яны ездзілі адно да аднаго. Агулам было 5 такіх сесій, большасць з іх адбылося пад Беластокам і адна ў Берліне.
Увесь астатні час музыкі працавалі онлайн. У запісе прымалі ўдзел таксама сябры. Мы можам пачуць голас Іллі Чарапко у песні «Слова». Можам пачуць трубу Мішы Радыёнава з гурта «The Reduces» у песні «21 грам», вакал Сашы Драгавоза ў песні «Зорачкі», ну, і іншыя там «Валтор на Пафнуце», ёсць іншыя моманты. Наогул альбом уяўляе сабой збор старых і новых песень. То бок тут ёсць песні, якія былі напісаныя Светай Бень вельмі даўно, я маю на ўвазе тэксты, а былі тыя, якія яны запісалі вось літаральна падчас працы над альбомам. І такім чынам атрымалася такая падборка з вельмі рознымі музычнымі вырашэннямі. Дзесьці мы чуем электронны гук, дзесьці нейкія іншыя рашэнні, так, яны вельмі разнастайныя. Але тым не менш усе яны аб'яднаныя, магчыма, нейкай супольнай, ну, з гэтай супрацай, хіміяй, якая ўзнікае паміж творцамі, так, іх нейкім агульным падэйсцем. І наогул самі музыкі характарызуюць вось гэтую сваю супрацу як взаімнае усіленне. Яно вядома чаму. Таму што Жэня цудоўны музыкант, Света таксама цудоўны музыкант, але яшчэ і выбітны паэт. І вось менавіта ў гэтым альбоме я чарговы раз пераканалася, а можа першы раз так дакладна ўпэўнілася, што Света Бень гэта выбітная паэтка. Таму што некаторыя песні, асабліва вось «Тюльпаны» і «На вадзе», гэта проста выдатныя узоры выдатнай паэзіі, абсалютна выдатных тэкстаў. Вось гэтае уменне вельмі ясна проста выказаць складаную думку, якое дадзена далёка не кожнаму, яно ў Светы прысутнічае проста на 100 і больш адсоткаў. Што скажаце, Даніл? Па-першае, чаму вы так сарамліва сказалі пра «Валтор на Пафнуце»? Я вельмі шчаслівы, што там вот з'явіліся духавыя і ўвогуле такая музычная разнастайнасць. Не, агулам я вельмі чакаў. І першае праслухоўванне гэтага альбому гэта сапраўды для мяне было такое свята. То бок я выйшаў з дому, пайшоў у кавярню, сеў сабе на агрудку, піў каву, паліў электранічныя папіросы і уважліва слухаў. І вось гэтае прачуванне гэтага альбому, а пасля першае праслухоўванне, ну вот я даўно такога не перажываў, вось менавіта нейкае вот вельмі важнае свята. Можа, тому што у маёй мамы учора быў дзень народзінаў, я не ведаю. Але вось гэта было нешта такое, як, ведаеце, як выпускны ў школе, як паступленне ва ўніверсітэт, як шлюб. Я вельмі чакаў, і усе мае... Я вельмі задаволены, што я гэта паслухаў і паслухаў ужо не адзін раз. Дык вось чаму я звярнуўся да вашых слоў пра «Валтор на Пафнуце». На што я звярнуў увагу, гэта на такую цудоўную разнастайнасць і размаітасць, такую жанравую. Перад гэтым альбом, як бы зразумела, што ён цэльны, ён такі моцны, маналітны. Пры гэтым кожны твор ён адсылае да нейкіх пластоў музычнай паэтычнай спадчыны розных часоў і розных краін і розных эпох. Я там пачуў і такія калыханкі, так, як, ну, «Корова белая», калыханка. Пазней «Зорачка», которая вот запісаная з Александром. Гэта такі для мяне вось раманс пра каханне, і вось мне адразу нейкія матывы Ісаак Любан і там Русак. Это беларускі стары раманс пра каханне. Не магу я знайсці тое слова, каб красой пісала тваю. Зразумела, што з нацяжачкай, можа быць. Ну, вось гэта маё ўспрыманне, вось у мяне адразу такія асацыяцыі спрацоўвалі. Пасля «Коцікі не плачут», у мяне вот адразу, што гэта нейкая такая застольная, альбо нават такая басяцкая, можа нават турэмная, вось там такія матывы. Там харавое выкананне.
Вось гэта мадэль. Так, але вось гэты там, што гэта баян, так, ці гармоніка, ці акардэон, і вось гэты такі распеў, вось, ну, гэта, у мяне гэта вот спрацоўвала ў момант. То бок калыханка, такі беларускі романс Любан Русак, застольна-басяцка, нават турэмныя вось гэтыя матывы, манера, у якой яна спявае, і музыка, і вось і фрагменты тэксту, не ведаю, гэтыя тюльпаны, там Францыя, ну, такое больш вытанчаная такая такое вытанчана, і вось гэта укулеле, і вось гэта тое, што паўтараецца, гэтая фраза паўтарання, гэта нейкі такі нешта такое, як французскі шансон у перамешку з музыкай да фільму «Амелі». Ну, в прынцыпе, вось гэтыя французскія шансоны, гэта як бы для Бень натуральная рэч, тое, што так, але ў мінулым. Так, у мінулым. І не ведаю, вось гэта разнастайнасць, якая сабралася ў нейкае цудоўнае адзінства, гэта тое, што мяне вельмі ўразіла. І вось гэтыя духавыя, якія дадаліся, здаецца, дух дышыць, таксама там ёсць нешта, але ў апошняй песні духавыя тое, што там ёсць такая манументальнасць, то бок вось пачатак і канец настолькі манументальныя і пры гэтым не кандовыя, вось гэта цудоўны талент стварыць манументальны твор, які ніколі не пакрыецца мохам і які хочацца слухаць і слухаць. Вось гэта мяне ўразіла. Вот гэта жанравая такая разнастайнасць. Манументальнасць пры простасці вось яе тэкстаў. Так, яна не спявае там акадэмічнай манерай, там не з'яўляецца нейкі сімфанічны аркестр, але гэта такі, ну, вось адчуванне манументальнасці. Гэта адзінае слова, якое вось прыходзіць мне на розум. Вельмі цікава. У нас, дарэчы, з Данілам мы высветлілі тут нядаўна вельмі рознае ўспрыманне песні «Коцікі не плачуць», таму што для мяне гэта проста абсалютна жахлівая, страшная, самая страшная песня, якую я чула, я ўжо не памятаю за колькі гадоў. Ніякі дэз-метал, ніякі блэк-метал не параўнаецца са страшнасцю і жахам эмацыйным, які выклікае ў мяне песня «Коцікі не плачуць». А Даніл, што... Ну, у нас увогуле, як аказалася, розныя ўражанні ад усяго альбома. Для мяне вось таксама, за што я таксама люблю Святлану Бень, за ніхто так з творцаў мне вот вядомых, каго я слухаў, чытаў і глядзеў, не можа так сказаць пра тое, што жыццё страшнае і свет лайно, ніхто так не можа гэтага сказаць, каб пасля не захацелася забіцца. Вось гэта таксама неверагодны талент і унікальнасць Святланы Бень, тое, што яна кажа пра несправядлівасць, пра жорсткасць гэтага свету, пра несправядлівасць, ну вот пра ўсё найгоршае ў гэтым свеце яна кажа так. Я кажу і пра падбор словаў, пра вобразы, і пра яе манеру папросту вымаўляць тэкст і яго спяваць. Яна кажа пра гэта так, што хочацца ўсё адно жыць далей. І ўвогуле гэты альбом, нягледзячы на тое, што там вось у яе быў згустак блёстак, а тут згустак просто хтоні, страху, болю, я такое задавальненне атрымаў. Мне так было лёгка. Магчыма, таму што хтосьці іншы сабраў усё гэтае дрэннае, усё гэтае балючае, гэта перапрацаваў. І не ведаю, для мяне гэта была такая падтрымка, мне так лёгка дыхалася, калі я гэта слухаў. І я гатовы пераслухваць, і мне падаецца, што вось гэта, я прачытаў некалькі меркаванняў розных, што гэта найперш альбом пра надзею, вось в этих пылающих полях, ёсць нейкая надзея, ёсць яшчэ шанец, што можна жыць, што можна спрабаваць, і для мяне гэта пра надзею. І дух дышыць, і ўсе астатнія песні, нават тая страшная «Коцікі не плачуць», яны ўсе даюць мне надзею. Добра, я потым выкажу сваё меркаванне, але вы... зараз і кажыце. Зараз і казаць. А я думала, што вы хочаце зараз яшчэ падманцаваць сваё меркаванне. Ну, так, я магу, напрыклад, сказаць, што
я салідарны з спадаром Дудко, напрыклад. Я толькі цытату з яго публікацыі на Фейсбуку. Ён піша: «Если суммировать все песни, то темой альбома станет невыносимо трудный фронт духа в хищной, непереносимо агрессивной материальной среде. Тот самый древний синекианский стоицизм, ищущий утешение в глубоких измерениях духа. Ходит котик, улыбается, хоть и жалко ему себя, но котики не плачут. Грубо говоря, альбом вообще про то, как жить. Не только теперь, но всегда. Потому что если вникать в глубину вещей, мрак и кошмар не кончался никогда, и их надо уметь выносить. Спасти себя каждый может только сам, сделать сверхусилие и вытащить за волосы из воды». И мне кажется, что вот Света Бень, яна констатуе стан рэчаў, але не закликая нас забиваться. Яна не закликая нас спасти и скинуться с хмарачосу. Яна делится такой энергией и такой любовью до жыцця, такого жыцця несправедливого, страшного, что не ведаю, як можна сумаваць. Толькі вось радасць нейкая, я быў такі натхнёны, і вось сапраўды мне лёгка дыхалася ад гэтага альбому. Добра, тады я зараз дадам ложку дзёгця в рэцэнзію Даніла. У мяне ўражанне абсалютна... Это насамрэч вельмі цікава, таму што вельмі цікава, калі ўражанні розныя. Рэч у тым, што я памятаю Свету Бень яшчэ па песнях «Серебряной свадьбы», «Старая падла» и «Обмен веществ». Калі яна пела «Когда я буду старой, я буду ездить по улицам Праги», там что-то вот. І яна спявала пра смерць і старасць весела і забавна. І ў гэтым альбоме для мяне гэта цяжкі альбом. Змрочны альбом. І альбом, пасля якога я ў адрозненне ад Даніла зусім не адчула лёгкасць. Я адчула нейкі катарсіс. Ён дапамагае мне пражываць нейкія складаныя эмоцыі. І я думаю, што заслуга этого альбома у тым, што мы павінны гареваць. Так? У чалавека ёсць такая патрэба гареваць. Мы адвучыліся гэта рабіць. Але гэта нам вельмі трэба, каб ісці далей. І вось ён дае магчымасць нам пражыць все эти жудасныя адчуванні ад таго, што адбываецца апошнім часам на самым глыбокім узроўні. Для мяне это альбом скорбь, мрак і на такой найніжэйшай ноце, скажем. І гэта абсалютна пацвярджае лірыка. Заглавная песня «Корова белая» — это 100% песня пра смерць, пра якую раней Света Бень спявала зусім па-іншаму. І вельмі шмат такой лірыкі, напрыклад, в песне «Слово», «Как я держалась за мёртвую руку, весь мир лежащий в чёрном пакете». Это дакладна не метафора, а калі метафора, то вельмі страшная. Песня «Жураўка», таксама з якой разам усе эмігранты, я думаю, могуць на 100 градусах пражыць усё, што яны могуць адчуваць. Так? Мы не выйдем сухими из воды, это рыбы, бьющиеся на леске, выпью литр керосина, ты писал лезвием на моем животе, карацей. Я просто не могу протягивать, потому что лирика кажа сама за сябе. І мне гэта пражываць было цяжка. Мне, напрыклад, толькі на, можа, 3-4 праслухоўванне я ўжо пачала заўважаць нейкія адценні, полутона, заўважаць, што там ёсць і праца, там ёсць разнастайнасць эмоцый, таму што вось падчас першага праслухоўвання якраз вось эта вся цяжасць абрынулася. Так? Але я прытрымліваюся думкі, што нам сапраўды трэба гэта пражыць, і яна дапамагае нам гэта пражыць. Таму што это тое, што мы бачым у свеце сёння. Даніл? Ведаеце, што я буду крыць таксама лірыкай, Марыя.
Не, нам даслалі скриншот. Опишите скриншот. Мы бачым прывітанне Юля, вельмі удзячная табе, што ты нас слухаеш і вельмі рада бачыць коціка. Коцікі не плачуць. Буду крыць таксама лірыкай. Жизнь так Только отчаянна. нядолго, бо у нас обмежеванный час. Жизнь так отчаянна и безнадежна, но стоит попробовать, если возможно, тупое отбросить, а острое перетерпеть. Так ветер поет в микрофоны тюльпанов. Але вы маеце права на сваю інтэрпрэтацыю, але сапраўды вось нават тыя вобразы, тыя метафоры, якія вы пералічылі, трэба глядзець шырэй. Я згодна, што надзея ёсць. Асобна яны такія нейкія жорсткія і страшныя, але разам у кантэксце песні яна, вось вы казалі пра гараванне, вось у мяне адчуванне, што Светабень ўсё гэта перагарывала, все тое, што штосьці было маё, штосьці там маіх знаёмых альбо толькі Светабень, яна за нас гэта ўсё перагарывала, і мне ўжо дала як бы перажываную кашу, якая вылечвае ад болю. Во як. Пра жураўку коротка. Я вельмі чакаў на Spotify запісу жураўкі. Я прыехаў у Варшаву у пачатку студзеня 2025 і неўзабаве пайшоў на канцэрт Светабень хмуры у Варшаве. І ўпершыню там пачуў ужывую пад укулеле жураўку. І гэта была для мяне такая падтрымка вось гэтыя першыя тыдні у новай краіне, калі быў адзін у чужой краіне. І я ўвесь гэты час чакаў добрага запісу жураўкі, каб яго слухаць. Я вельмі ўдзячны Ён вам падабаецца? Неверагодна. Як і чакаю таксама запісаў песень з аўдыёспектаклю пра Зінаіду Бандарыну. Над такім таксама папрацаваў гэты дуэт. Так, у нас вельмі мала часу, але скажыце, калі ласка, пра спектакль. Слухайте, коротко не атрымаецца, але добра. Пляумбаум разам з аўдыёкнігі Бай, Audiobooks Бай выпусцілі аўдыёспектакль, прысвечаны Зінаідзе Бандарынай, ператварыўшыся імгненна ў аганёк. Ён заснаваны на творах і лістах паэткі, а таксама на ўспамінах і сяброўкі Веры Нежанкоўскай і Станіслава Шушкевіча, сцэнарысткі Інга Лізянгевіч і Святлана Бень, яны ж рэжысёркі, і музыку стварыў Яўген Кучмейна, .к. Ваше ўражанне? Маё ўражанне, стваральнікі справядліва напісалі, што яна дагэтуль Бандарына, яе імя застаецца невядомай шырокаму колу чытачоў. Для мяне яна таксама, вось яе імя з'явілася не так даўно, калі выйшаў зборнік, нешта пачалі казаць, але таксама я вось не дакрануўся, не заглыбіўся. І вось дзякуючы гэтаму аўдыёспектаклю я папросту я закаханы, я апантаны, я пераслухаў, я паслухаў цалкам аўдыёспектакль, а пасля я вось гэты тыдзень я вяртаюся і слухаю яшчэ кавалкамі песні, вершы, найцудоўнейшы. Ён увогуле пабудаваны як бы храналогія звычайная, але часам адбываецца там вяртанне, напрыклад, у дзяцінства. І што важна, пры жыцці выйшлі толькі 2 кнігі паэзіі. Сумесныя з Евгением Фляумбаум і Натальей Вішнеўскай зборнік вершаў у 26-м годзе і самастойны «Веснацвет» у 31-м. І ўсё. Далей былі нейкія публікацыі ў прэсе, былі дзіцячыя, там пра дзяцінства Янкі Купалы. І да свайго 50-годдзя яна планавала выпусціць новы зборнік, але пайшла з жыцця, таксама загадка, што там адбылося, дагэтуль невядома дакладна. І кніга так і не пабачыла свет, ні пры яе жыцці, ні пасля смерці. Але цяпер вось выдадзена. У 23-м годзе выдавецтва Пляумбаум выпусціла зборнікі, і тое, што раней друкавалася, тое, што не друкавалася, і гэта вось першае такое, што было. Дарэчы, хачу адзначыць, тут вялікая заслуга ў тым, што мы ўвогуле размаўляем сёння пра яе. Заслуга Аксаны Данільчык, якая была ўкладальніцай да новага заўтра у выдавецтве Пляумбаум, пісала артыкулы, працавала з архівамі. Карацей, мы заахвочваем вас да праслухоўвання аўдыёспектаклю, а таксама да праслухоўвання альбома, песню з якога мы пачуем проста зараз. Як вы думаеце, Даніл, што гэта будзе за песня?
Ну, паколькі Сергей Пукс заняты рыхтуецца да чарговага кінатанеля і не зможа для нас заспяваць і сыграць, мы вымушаны... Песня з альбома. Канешне, з альбома «Карова белая». Я б вельмі хацеў тюльпаны, але... Тюльпаны можете паслухаць самі. Все, что успели, то сказать. Человек состоит из воды на 60%. Это вода, слезы. На 60% он сделан из слез, а еще из вопросов. И каждый вопрос может вызвать слезы, если это действительно самый важный вопрос. Мы когда-нибудь встретимся, мы когда-нибудь встретимся, когда мы когда-нибудь встретимся, мы когда-нибудь встретимся, когда человек состоит из 206 костей, из 100 плохих новостей, из 2 пакетиков чая, да. Ровно столько весит его душа. Я ужасно скучаю по чувству беспечности, очень скучаю. Слишком много отчаяния, слишком много отчаяния. Мы когда-нибудь встретимся, мы когда-нибудь встретимся, когда когда-нибудь встретимся, мы когда-нибудь встретимся, когда наше счастье не входит в планы Вселенной. Это обыкновенное дело, но я бы хотела, чтобы она составила план повеселей. Вітанне сябры, мы пераходзім да апошняга нашага сённяшняга блоку. Рады вітаць у гэтай студыі Лізу Лянкевіч, вядомую ілюстратарку, асабліва перавыданне ў беларускай класікі, якія выходзяць у выдавецтве Папуры. Правильно я ўсё кажу, так? Правильно. Усё правильно. Прывітанне. Прывітанне. Так, «Новая зямля», «Шляхціц завальня», «Палескія робінзоны». Магчыма, вы ведаеце гэтыя выданні. Вось Ліза ўсе іх аформіла, а цяпер яна яшчэ пачала ладзіць уласныя выставы. Вось пра гэта мы сёння хочам пагаварыць, таму што пра ілюстрацыю ў асноўным размаўлялі вось гэтых выданняў, так? Я так. А пра выставы, вось, дарэчы, самыя нагоды распавесці.
І мне вот хацелася першае пытанне задаць акурат пра тое, што вы не толькі кніжкамі займаецеся, вы кажаце, што вам сумна як бы ў адным відзе дзейнасці, вы спрабуеце нешта новае, камбінуеце, розныя рэчы былі, быў жывапіс, калісьці была ікона, ілюстрацыя. Вось у вас... Моє інтерв'ю слухав. І не толькі інтерв'ю. І вось мне стало цікава, вось у вас у Кракаве адбылася выстава, зараз ідзе яшчэ выстава у Варшаве. Так. Там мы убачым усё ж такі кніжную ілюстрацыю, ці таксама будзе і жывапіс, і нешта яшчэ цікавае? Ну, насамрэч, так, з чаго пачаць? Ну так, я сапраўды займаюся не толькі кніжкай, не толькі ілюстрацыяй, вось, але апошнія, напэўна... Не, так не скажу. Перыядычна у меня ёсць розныя такія накірункі пад пэўны перыяд майго жыцця, да, як быў перыяд манументальнага жывапісу там в 20-21 годзе. Але пасля я перайшла на кнігі, бо для мяне гэта было найзручнейшым такім фарматам, і мне падабалася працаваць з літаратурай, мне здавалася, што гэта якраз вот тое, што зараз мне вельмі пасуе, асабліва з беларускай класічнай літаратуры. Але, канешне, не толькі кніга, но і дызайны я раблю, дызайны музычных альбомаў, плакаты, ну, карацей, розныя рэчы, звязаныя з візуальным мастацтвам. Также я яшчэ і выкладаю тут, і досыць шмат прысвяціла часу за апошні год выкладнічскай сваёй дзейнасці. Працую з дзецьмі абсалютна рознымі ўзростамі. Вось. Но вяртаючыся да выставы, так, нешта в мінулым годзе увосень мне прыйшла такая думка, што хочацца неяк камунікацыя, па-першае, з людзьмі, зрабіць нейкую такую, ну не знаю, сабраць сваю вот менавіта працу за 10 год над ілюстрацыяй і паказаць гэта людзям. Так, як я это бачу, трошкі в незвычайным фармаце. Зараз патлумачу, чаму. І насамрэч, як толькі я падумала, як бы мне гэта зрабіць, выпадкова абсалютна я пазнаёмілася з хорошымі людзьмі, якія вельмі зацікавіліся. І адна з гэтых дзяўчына, якая жыве в Кракаве, займаецца там культурніцкай дзейнасцю. Вось. І мы неяк скантактаваліся з ёй. Я ей рассказала про сябе, показала все свои працы, што бы я хацела, і як я бачу гэтую выставу, ёй вельмі спадабалася. Также яна прапанавала свае нейкія ідэі, і гэта атрымалася, як мне здаецца, класная калабарацыя. Вось. І асноўнае, што мы хацелі на кракаўскай выставе менавіта паказаць мае вот працы з ілюстрацыяй за 10 гадоў, але в розных фарматах. То бок, паколькі я займаюся діджитал ілюстрацыяй многа, але займалася не толькі діджитал і займаюся не толькі діджитал ілюстрацыяй, то хацелася скарыстаць гэту магчымасць раздрукаваць свае діджитал ілюстрацыі незвычайна фармаце, то есть не в маленьком фармаце, як кніга, да, як мы прызвычайлись, а раздрукаваць менавіта в вялікіх фарматах, там, по-моему, самый, ну, метр на метр ёсць працы. І паказаць такім чынам, што гэта не толькі нейкая ілюстрацыя, звязаная канцэпцыяй у кнізе, якую ты можаш пабачыць, але гэта і можа быць асобным творам, які ты можаш сабе проста павесіць на сцену, ну, які выклікае свае нейкія асобныя пачуцці, калі чалавек на гэта глядзіць. Вось, ну і также наша была идея такая насытить простору в Кракове. У нас там было много белых стен, все, что нам трэба. И показать, наколькі каляровая насамрэч у мяне графіка, наколькі яна яскравая. І за кошт яшчэ фармата гэтага стала яшчэ ўсяго больш. І чалавек просто заходзіў в такое вельмі насычанае памяшканне,
ну, нетыповая для музеяў, напрыклад, ці нейкіх галерэй, таму што в галерэі вельмі часта, ну, не ва ўсіх, конечно, бывае розная экспазіцыя, але вельмі часта працы на пэўнай нейкай адлегласці знаходзяцца, а тут у нас все так вельмі насычана, плотна, і за кошт гэтага была створана такая незвычайная атмасфера, в якую трапляў чалавек. Вось. Но вот на кракаўскай выставе конкретно были только иллюстрации. То есть, пачынаючы з майго дыплома азбукі Рыгора Барадуліна, я привезла, ну, там были представлены не все працы, потому что там их шмат, але, ну, карацей, пачынаючы з азбукі, сканчваючы ўжо апошнімі нейкімі маімі кнігамі, вось, польскімі праектамі. Там была прадстаўлена кніга Лема, якая яшчэ не надрукавана, якая плануецца надрукавацца, але не так все просто з Лемом. Вось. Але это вельмі кайфова. Ну, я вельмі люблю гэты праект. Это быў мой праект апошні на Гаўды-Палоне, калі я была ў 23-м годзе. І ён такі вельмі смелы, вельмі, як па мне, сучасны, і я много эксперыментавала в смяшанай тэхніцы графічнай і діджитал. І там такі мікс класны. Вось. Таму это было тады першы раз, ну, можна было пабачыць гэтыя ілюстрацыі вжывую. Вось. Гэта польскае выданне, так? Нет, яшчэ ніякое. То значыць, што вы, напрыклад, рабілі там на паперы нешта малявалі і рабілі, пасля скан, перакладалі гэта і дадавалі нейкія ўжо ў дыджитал? Да, так і было. Бок я рабіла, напрыклад, ну, я распрацоўвала, у мяне шмат розных скетчоў, там розных замалёвак, пасля розных фактур, якія спецыяльна стварала, потом сканавала там добрай якасці і ўжо в Procreate неяк там рабіла, міксавала розныя тэхнікі і рабіла, у меня уже готовы сам как вёрстка гэтай кнігі, дызайн. Ось. Мне цікава вельмі. Але акрамя Лема яшчэ навінка, таксама на выставе ваш праект натхнёны балотам. Ну так, это вот то, што дадалося пасля кракаўскай выставы, і гэта ўжо, да, сапраўды не ілюстрацыя, але я натхнілася неяк вот тым, што у нас атрымалася в Кракаве, людзьмі, і увогуле мне неяк захацелася зрабіць ужо нешта абсалютна сваё, не звязанае з кнігамі ні з чым, проста нейкую маю рэфлексію, маё адчуванне, чыста вельмі персанальная такая моя праца. Вось, і я фактычна як вот зняла выставу сваю і пачала свой праект рабіць. Ён яшчэ толькі на пачатку, там плануецца многа частак, і ён плануецца такім вялікім, маштабным. Нягледзячы на тое, што там вельмі ўсё дэталізавана, ён вот працуе на кантрасце свайго маштабу, манументальнасці і дробнасці апрацоўкі самого, ну, ліста, паверхні. Вось. І для мяне гэта праца сапраўды была такая апошнія месяцы вельмі медытатыўная, вельмі, ну, я нават не ведаю, ну, можно сказать, что она меня ликовала от розных моих переживаний, тому что яшчэ важный момент для мяне, чаму я вырашыла выставу ўвогуле зрабіць. Мне захацелось некага вяртання да самой сябе, тому что я з дзяцінства, ну, малюю, і у меня в дзяцінстве было вельмі шмат персанальных выставаў, і на нейкі перыяд гэта скончылася, я сышла неяк вот не в живопись, потому что выставы были живописных прац, там я алеем шмат писала. Вось. Пасля я толькі удзельнічала в нейкіх выставах, а вот такого персанального чагосьці майго уже давно не было. І я пазнаходзіла архіўныя свае відэа, якія у мяне захаваліся з 90-х. І это вельмі файна, то, што была такая магчымасць, ну, дзесьці мяне здымалі на нейкіх пленэрах, дадому неяк прыходзілі, нам здымалі. І я калі это все пазнаходзіла, нешта я сидела вельмі моцна. Напэўна, тыдня-два я рэфлексавала просто ад гэтага, тому што я даўно не бачыла гэтых кадраў і не бачыла сябе
малую, і розныя пачуцці ў мяне былі наконт самой сябе і наконт таго, што я так шмат малявала ў дзяцінстве. Так, гэта класна, гэта ў інстаграме ж ёсць такі фрагмент. Кавалачак, да, а на выставе можна там па QR-коду паглядзець гэта відэо, оно доступна. Нарэзку зрабіла, ну і на адкрыцці я пускала просто на праектаре, можна было таксама пасядзець, паслухаць з навушнічкамі. Ну так, гэта рэальна моя некая уласная такая сустрэча з самой сабой, дыялог, і чаму я стала вот мастачкай, чаму мне трэба было маляваць в такім узросце і так шмат, да? І насамрэч з гэтага і гэта паўплывала на вот этот мой апошні праект, тому што я разумею, што мастацтва, маляванне гэта заўжды для мяне была вельмі тэрапеўтычная рэч. Я такім чынам пражывала нейкія свае эмоцыі, перажывала нейкія падзеі, якія вакол мяне, нейкія ўнутраныя змены. Вось. І гэта мне дапамагала. Мне дапамагала гэта выражаць сябе, супакойвацца дзесьці, да? Вхадзіць у пэўны такі дзен. І зараз я вырашыла, што ў мяне такі непросты перыяд у жыцці, што гэта, калі мастацтва мяне лячыла, трэба, каб яно вот мне і дапамагло і в нейкіх складаных перыядах. Я знайшла для сябе нейкі ідэальны спалучэнне тэхнікі. Мне вельмі падабаецца вот на чорным маляваць этими асадкамі там спецыяльнымі люмінесцэнтнымі такімі. Гэта балота, вось гэта. Але гэта, да, это уже канцэпцыя таго, што мне хацелася нейкую сувязь таксама праз свой праект з Беларусю паказаць. Таму што я вельмі моцна перажываю свой перыяд такой полуэміграцыі, ні туды, ні сюды. І яно насамрэч мне нагадвае трохі балота, таму што няма нейкай вызначанасці, ёсць перажыванні, ёсць спроба захаваць сувязь з радзімай нейкім чынам. І мне ў прынцыпе ўласціва такое, ведаеце, падабаецца, калі, напрыклад, ты в стрэсавай сітуацыі ідзеш проста в ваду і ляжыш. І ты просто вот на паверхні, і вада цябе трымае. Лепш гэта, море, напрыклад, яшчэ больш неяк адчуваецца. І балота, вот тут такі ёсць дысананс з аднаго боку. Ты в балоце як бы, можа, ты не можаш ляжаць, потому што оно цябе ўцягвае. Але нібыта в гэтай працы я утрымліваю вот этот баланс, што я ляжу в гэтым балоце, і балота становіцца ўжо не чымсьці, што зацягвае, но тым, як коўдра цябе вакол ахутвае, не ведаю, як это сказаць, і табе в гэтым уже становіцца комфортна, табе ўжо в гэтым прыгожа, тому што я спрабую плесці вот гэта палатно, прыгожае палатно гэтага балота, вывучаю там розныя раслінкі, якія ёсць в беларускім балоце, іх там графічна неяк паказваю. І там далей будзе развівацца канцэпцыя, і чым больш будзе прамаляваных гэтых квадратаў, тым больш глядач будзе бачыць новыя нейкія для сябе вобразы цікавыя. Гэта мастацкі праект, ён не мае дачынення ні да якіх кніжак, ні да чога, ён такі вось твой асобны мастацкі праект. Так. Таму што кажу, што ў мяне в пэўнай ступені зараз паўза наступіла з кнігамі. І гэта таксама звязана з пэўным маім крызісам, таму што кніга вымушае вельмі многа высілкаў пэўных. І ёсць кніга, якая ў мяне ўжо в эскізах в нейкіх пачатках ляжыць, але яна не можа выспець для мяне. Бо яна, я адчуваю, забірае ў мяне вельмі шмат энергіі. Проста я разумею, што зараз у мяне гэтай энергіі няма. Мне яе трэба накапіць. А якім чынам накапіць? Трэба ад чагосьці узяць. І я знайшла спосаб той жа в мастацтве, толькі тое, што мяне падлечыць, скажем так, тое, што мяне самавыразіць, і пасля я змагу, я ўпэўнена, што пасля я змагу працягнуць свой праект вот гэты новы. Яшчэ одну кнігу новую, которая у меня так заморозилась пакуль што.
А вось праблема і пра гэтую замарожаную кнігу. Ці гэта працуе так, што вы з нейкім тэкстам пазнаёміліся, ён спадабаўся, і вы пачынаеце рабіць яшчэ не чакаючы як бы дамоўленасцяў з нейкім выдаўцом, ці гэта ўсё ж такі... Выдавец чакае. Окей. А ці здаралася так, што вось вы прачыталі нешта і нешта ўжо пачалі рабіць, нават яшчэ не плануючы выданне, не ведаючы, дзе гэта можна выдаць, але вось папросту не асобны твор, ці там серыя некалькі аркушаў, а вось менавіта прапрацаваць канцэпцыю афармлення кнігі, якую у вас яшчэ не замовілі, нават няма дамоўленасці, але проста таму, што яна вам спадабалася па прачытанні. Ну, насамрэч, неяк мне так пашэнціла, што ўсе кнігі, якія мне прапаноўвалі афармляць апошнія гады, гэта кнігі, якія вельмі люблю і якія для мяне супер знакавыя. І ў мяне не было нават пытання. Ну, в сэнсе, калі мне далі новую зямлю, я тут уже распавядала, што это настольная кніга в моей сям'і была. Палескі Робінзон — это любімая кніга майго таты. І, ну, то бок, Шляхціц Завальніна проста я кайфанула сама, вот, працуючы з тэкстам. І таму няма такога, што я не паспяваю, ведаеце, ну, знаете, пакуль што не было такога перапынку, дзе я такая, ну-ка, зраблю для сябе кнігу. Што там у меня няма замоваў? Пакуль я наадварот, я адчуваю, што мяне чакае, та кніга, якая чакае, насамрэч я ёй страшна праніклася, і яшчэ калі прачытала, рыдала, яна супер актуальная, яна трапляе і в ситуацию, в якой мы зараз проживаем. Яна трапляе в мяне асабіста. Это дзіцячая кніга? Не, ну, спойлерить не буду. Это не дзіцячая кніга, ну, в сэнсе, подлетки могут, конечно, читать, но она не такая, там, напэўна, может, 12+, я не ведаю, там катэгорыя. Вось, але яна... Но я разумею, што там ёсць пэўны надрыў, вельмі моцна ў гэтай кнізе. Она такая досыць драматычная в сваём, ну, агулам. Таму на яе трэба... Шмат высілкаў. Сілы. Я іх каплю, спрабую. Але я так зараз у гэтым сваім новым праекце, таму мне хочацца, конечно, бы хацелася яго да пэўнай ступені скончыць, таму што ён, як бы, па сутнасці бясконцы, можна яго не спыняць. І колькі там у нас самыя доўгія сцены в галерэі, то настолькі можна яго як бы маляваць. Ліза, твоя выстава вось толькі адкрылася, я бачыла, што ты ўжо рабіла там туры, такія міні-туры для некаторых гледачоў. Ну вось як ўражанні, як твае ўражанні, якімі ўражаннямі наведвальнікі дзеляцца, якія эмоцыі у цябе на гэты конт наогул? Ну, насамрэч, мне, ну, адкрыццё само было вельмі такім, ну, не знаю, такім шчырым, прыемна, што прыйшло столькі людзей. І я, конечно, атрымала вельмі шмат водгукаў. Зразумела, што на адкрыцці ты не паспяваеш там з усімі супер там паразмаўляць, і за кошт таго, што как бы людзі змяняюцца, таксама цяжка так параспавядаць неяк падрабязна пра кожную там кнігу, пра свае праекты, але агулам цікавяцца людзі шчыра, кожны дае нейкую сваю рэфлексію. Так цікава, што і пра новы праект мне людзі падыходзілі, казалі свае нейкія асацыяцыі, і я вельмі люблю вот гэты канект, скажем так, калі людзі, нават не чытаючы, пра што я рабіла, і не ведаючы, пра што я рабіла, дзеляцца сваімі адчуваннямі. Нехта там бачыць нешта сваё, нехта бачыць нейкі працяг, нехта кажа: о, 3 часткі, это 3 гады тваёй эміграцыі, 4-я чакае, будзе, не будзе. Ну, карацей, розныя такія здагадкі, і мяне гэта заўжды натхняе. Ты кажа пра тое, што твая творчасць, яна нараджае нейкія пэўныя вобразы і дапамагае таксама па-свойму кожнаму чалавеку знайсці штосьці сваё. Ну і да, вот учора нават прыходзіла моя куратарка на Гауде Палонім, вельмі класная ілюстратарка, таленавіты дызайнер кніг Моніка Хануляк. Ну, она такая вельмі знаная в польскай кніжнай графіцы, атрымоўвала нават залаты яблык на балонскай выставе і біянале.
я у яе вот 2 разы была на праектах, і мне, конечно, было асабліва прыемна, што яна прыйшла паглядзець выставу, вельмі радавалась, тому што побачила мае скетчбукі. Это таксама такая магчымасць, пакуль ідзе выстава, прыйсці паглядзець скетчбукі мае, якія я рабіла по Лему і по доктору Кляксе. Вось. Потому что яны по-свойму вельмі унікальныя. Это працэс стварэння кнігі, там вельмі много розных замалёвак, варыянтаў. Так, я люблю вось гэта разглядаць на выставах. Это сапраўды вельмі цікава. Я ўжо пашкадавала, што я мала привезла, бо у меня дома яшчэ там просто коробкі з гэтымі скетчбукамі, і яны реально такія жывыя, такія класныя. І нават Моніка прапанавала зрабіць асобную выставу по скетчбуках, в сэнсе, это трэба вырываць старонкі, это трэба падумаць, наколькі я на гэта гатова. Але насамрэч як канцэпцыя вельмі класная для тых, хто любіць жывыя скетчі, пошукі, і там можна натхніцца. Вось. Да, и, конечно, люди приходили, размаўлялі, которых я не ведаю, и ты просто распавядаеш про свою творчасць. Это заўжды цікавы для мяне контакт, да, чаму чалавек зацікавіўся, што яму больш блізка, што менш, і заўжды, да, то есть за кошт таго, што ў мяне такое, да, хтосьці кажа, што стыль праследжваецца, адчувае мою руку, але насамрэч кніжкі зроблены в розных стылістыках, нават той, што зроблены в розных тэхніках, это ўжо змяняе нейкі стыль, і хтосьці знаходзіць для сябе сваё. Камусьці новая зямля больш падабаецца, такая сімвалічная, камусьці Клякса, таму што ён такі больш жывы і незвычайны, камусьці Лем, таму што там так вточаны нейкія штукі, альбо роботы. Хто-то глядзеў мае скетчбукі, такі: я как дзіцёнак, робот. А табе вось падабаецца ў розных тэхніках рабіць, так? То бок у цябе няма там фаварыта, ты можаш у розных, і табе гэта цікава. Да, так? Мне нават больш, мне падабаецца ставіць сабе задачу, і вот зараз я хочу прокачаць нейкі навык, там штосьці, як в таемным садзе, втачыць штосьці рэалістычна. Хаця, может быть, зараз это не вельмі актуальна, і некаторыя казалі, это што, фотаздымак? Я такая, да, колькі там 2 сутак маёй працы фотаздымак. Але в гэтым ёсць канцэпцыя, калі ты так вырашаеш рабіць, то да, людзі могуць падумаць, што гэта фотаздымак. Вось. І мне падабаецца, да, ставіць нейкую задачу і спрабаваць штосьці новае. Вось. Нейкі такі чалавек, хочацца змяняць. Я хацеў бы яшчэ такое пытанне на выбар. Лягчэй ўсё ж такі працуецца з тэкстамі аўтараў, якіх ужо няма, ці з тэкстамі нашых сучаснікаў? Вось як у вас пабудаваны гэты працэс? Ці мае уплыў аўтар на сучасны аўтар, калі вы ілюструеце яго кнігу? Вось вы рабілі, прынамсі, 2 зборнікі вершаваны. Як выглядае гэты кантакт? Ці пачуваецеся вы свабодна? Мікіту Найдзёнова. Да, і пра Паўла Капанскага. Што мне просто па жыцці неяк так шчасце з людзьмі і з супрацай. Пакуль што не было ніводнага разу, каб хтосьці гнуў сваю лінію. Все падтрымліваюць мой нейкі стыль, бок. Но з Мікітай, напрыклад, была суперкамфортная супраца. Адзінае, што я доўга раскачвалася, бо сканчала там свой іншы праект, і мне трэба пэўная паўза, каб вайсці в іншую кнігу. Не заўжды атрымоўваецца пераключыцца. Вось. Але в нейкі момант праца пайшла, і я кайфанула ад малявання Менску. Я придумала для сябе канцэпт, які мне падаўся, будзе пасаваць кніжцы і будзе пасаваць вершам Мікіты. Яму там паказала нейкую раскадроўку, яму ўсё спадабалася, і не было увогуле нейкіх, я нават не памятаю, ці штосьці я перараблівала, ці штосьці такое. Так на адным дыханні зрабілася і макет. По макету, напэўна, мы трошкі больш камунікавалі, але агулам такі давер і ніякага ціску. Такога нейкага. То не так. З Пашай увогуле
Ён, можа, і хацеў прасцей зрабіць, а я яму кажу, ну, понятно, давай я трошки ускладню задачу, каб это там больш па-дызайнерску глядзела. Хацеў мінімалізма? Ну, ён хацеў, можа быць, не настолькі структураваную кніжку, а мне было якраз цікава папрацаваць з дызайнам, да? То есть, ну, фактычна он мне сказаў, вот у меня есть фотаздымак з дзяцінства, мой пад'езд. Вот, я хочу, каб ты штосьці з ім зрабіла з гэтым пад'ездам. Вот. Я подумала, что да, можна зрабіць трошки как такі набор фотаздымкаў, нібыта это твой пад'езд в розныя нейкія моманты, і там дадаюцца, ну, в розных станах вечарам, зранку, калі там дзверы зачынены, ну, карацей. Не быў супраць маіх ідэяў, падтрымліваў, так што нешта больш часам, можа быць, ужо з аўтарамі, якіх няма, ты ўжо больш там в дыялог входзіш, нейкі свой унутраны, і пытаешся там, а ці быў бы ты супраць, што я тут такое намалявала. Вось, але, ну, так што шэнсіць. Сябры, нам уже трэба блізіцца да завяршэння. Даніл, вы хацелі штосьці яшчэ, калі ласка? Так, я хацеў кароткае яшчэ пытанне, ці да прозы, да паэзіі лягчэй нараджаюцца нейкія вобразы, таму што вось у прозе, напэўна, больш прывязаны да сюжэту, можа больш нават такой ілюстрацыйнасці, ну мне так падаецца, а ў паэзіі больш нейкай абстракцыі і больш палёт фантазіі. Ці працуе гэта так у вас? Ну, насамрэч, я думаю, што і там можа быць палёт фантазіі. Ну, я не заўжды прывязваю цалкам да тэксту, я ўсё ж такі больш думаю пра канцэпцыю. Вось, проста што з прозай, за кошт таго, што шмат тэкста, вот в этом плане цяжэй працаваць, потому што табе трэба больш аналізаваць, больш неяк знаходзіць такія ёмкія вобразы. Асабліва, калі гэта новая зямля, напрыклад, агульнавядомы твор, Ну, яшчэ і пра гэта думаць, што ўсе гэта ўжо ведаюць. Так, абсолютно. Таму, да, з прозы, напэўна, в пэўнай ступені прасцей. Але мне здаецца, што это таксама залежыць ад прозы, не прозы, а ад паэзіі. І ну, то, што я афармляла, мне было зразумела, мне было як бы даступна. Зразумела, што ёсць розныя аўтары і розныя патрабаванні, напэўна, і чаканні ад ілюстратара. Вось, таму не скажу, што... Ну, проста з вялікімі творамі даўжэй і цяжэй працаваць. Ну, вось. Добра, сябры, трэба завяршаць. Ліза, мы яшчэ раз дзякуем, што ты да нас завітала. Скажы, калі ласка, колькі будзе працаваць твая выстава, ці плануюцца там яшчэ нейкія туры? Выстава будзе працаваць до 31 жніўня. Калі хто хоча наведаць дзесьці вот на наступным тыдні, вам трэба будзе пісаць у саму прастору Мідспейс і пытацца, калі можна туды завітаць. На жаль, мяне не будзе на наступным тыдні, але пры канцы месяца я буду ў Варшаве і планую рабіць такую завяршальную нейкую імпрэзу невялікую, таму калі хто хоча са мной пазнаёміцца, паразмаўляць і паслухаць непасрэдна ад мяне пра выставу, то сачыце ў соцсетках. Магчыма, і мы з Данілам завітаем. Так. Дзякую вам вялікі. І ну, гэта сапраўды поспех, калі кніжку купляюць не толькі таму, што гэта файная кніжка, а таму, што купляюць дзеля мастака, дзеля мастачкі. Гэта сапраўды поспех. Я спадзяюся, што будзе яшчэ шмат цудоўных кніг, але і таксама праектаў і ў жывапісе, і ў іншых жанрах і формах. Вам поспеху, натхнення і дзякуй. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй. Я нагадаю, што гэта быў ранішні эфір Літрадыё. Сябры, спадзяёмся, што мы пачуемся таксама праз тыдзень, дарэчы. Дай Бог. Дай Бог, да. А цяпер... У нядзелю пачуемся. У нядзелю. А цяпер тонкі ход. Я недзе паміж надзеяй і безнадзейнасцю цяпер. Перыяд падрыхтоўкі і вагання. Сонца прымае форму неба. Я хачу быць стары і з лірай, каб то ціха зусім, то гудзела.
кохання пар. Travis под твой абзац. Вершы, каб выміраць вяршыні, ці выміраючы ў горы вершавым, высвабадзіцца ў разлог птушыны туды, дзе гняздуюцца сэрцам шырэйшыя, дзе я не буду вачмі ліслівіць, рук абцяжарваць нішчымнымі ласкамі, словы развешу лупатымі слівамі і абярнуся ластаўкай. Віолетта хоча назваць чарапаху дружком, але я кажу ёй, што аніводная чарапаха, якая сябе паважае, не адгукнецца на такую нягеглую мянушку. Аніводная чарапаха, пачуўшы дружок, не кінецца на шыю гаспадару, каб вылізаць ягоны твар, і тым больш ніколі не прынясе яму тэпці ў зубах. Карацей, гэта нейкая дурацкая мянушка. Тады, можа, жучка, прапануе Віолетта. А што, давай, кажу. Жучка зусім іншая справа. Жучка гучыць.
Снег. Снег над усёю зямлёю, снег. У засяроджаным сэрцы жах. Не забівай мяне. Малюся на крыж ножа. Снег над усёю зямлёю, у ім магчыма сябе адшукаць. На засяроджаным твары тваім Каінава пячаць. Снег над усёю зямлёю, снег, малюнак на шкле, імя. Не забывай мяне. Далоні яе трымаў. Снег над усёю зямлёю, які працягвае думку ляза. Падаюць з неба радкі, якія нельга сказаць. Лянівы і расслаблены я пайшоў па праспекце ў бок плошчы Перамогі. Перайшоў трамвайныя пуці і зірнуў на гадзіннік. Яшчэ гадзіна яму заставалася гэтаму мне ў новым пінжаку. І гэты я павярнуў направа, дайшоў да аркі, выйшаў да старога тралейбуснага дэпо. Тут была галерэя У, а яшчэ бар ды кнігарня. Сонца страшна смяялася са сляпуча белых столікаў. Людзей не было відаць, смяротнаму тут не выжыць. Я прайшоў міма, потым вярнуўся, заскочыў па прыступках у кнігарню. Прыклаўшы нагу да гэтага іхнага нулявога кіламетра, пачатку кніжных дарог Беларусі. Там у іх на ганку былі такія адбіткі ног. А на белай сцяне надпісы, маўляў, адсюль да некага пісацеля столькі і столькі кіламетраў. Або дзён, або тысяч на таксі. Напэўна, пісацелі любяць ездзіць на таксі. Калі б я быў пісацелем, я б толькі на таксі ездзіў. Сядзеў бы на заднім сидзенні ў цёмных акулярах, паглядаваў на горад і цадзіў бы скрозь зубы. Менск, Менск, хто ж жэр душу тваю? Хто пастрыг табе все валасы ў носе? Хто развучыў цябе чытаць геніяльныя кнігі, напісаныя ў тым ліку мной, гэтымі вось рукамі? І ламаў бы пальцы ў роспачным жэсце, і плакаў бы, і плаціў таксісту больш, чым мог сабе дазволіць. І кляўся б гэтаму таксісту ў любові да народу. У кнігарні было пуста. Толькі прадавец сядзеў, у монітор глядзеў, сталёвы хлопец з разумнымі вачыма. Добры дзень, павітаўся ён са мной зычліва, і гэта быў адзіны прадавец сёння, які наважыўся сказаць такія словы. Напаўняючы кнігарню пахам свайго спінджакко, я адказаў яму неясным бурчэннем і прабег вачыма кніжкі. Вядома, расейскія. Вось гэта я хацеў, даўно хацеў. Трэба ў мамы грошай папрасіць, калі вернецца. Почему мужчина должен хорошо